Так, здаецца, мы ў эфіры. Трэба, можа быць, яшчэ пасачыць, што будзе адбывацца ў гэты час у нас, напрыклад, на Ютубе, дзе цалкам можа здарыцца, што нехта напіша які-небудзь каментар, дарэчны, дасціпны, альбо проста які зробіць ваш дзень. Пытанне толькі, як тут зрабіць на гэта YouTube. Ну, это мы ведаем. Сябры, я рады вас тут вітаць, калі раптам там нехта ёсць. А, вельмі, так сказаць, цяжка далася падрыхтоўка да гэтага стрыма, але як абяцалі, так сказаць, як я абяцаў, рэгулярнасць это наша ўсё, і такім чынам фактычна крышачку больш за месяц прайшло з часу нашай першай спробы распавесці пра будызм. У той раз это быў будызм дэтэктыў. А сёння мы з вами звернемся да тэмы, фактычна якая будзе утвараць змест наступнага цыклю вось гэтых перадач «Спражніў шуньяту». А тэма гэтая Беларусь і будызм. Вельмі, можна сказаць, такая, камусьці падасца дзівацкая і як бы, не самая змястоўная, можа быць, і там што не мае права на існаванне тэма. Усё якраз наадварот. Так, я бачу, што у нас стрым запусціўся на Ютубе, і калі ласка, пішыце каментары, там ставце лайки, у каго ёсць такая нутраная неабходнасць. А я, так сказаць, звярнуся да праграмы, таму што мне такое адчуванне, што чым даўжэй рыхтаваўся гэты стрым, тым даўжэйшы ён сам па сабе атрымаецца. Вось, але я буду старацца, каб вас, так сказаць, не перагружаць. Вось, сябры мае дарагія. Так, нядзеля ў нас сёння таксама будзе такі свайго кшталту Mindful Day. Вось, Беларусь і будызм. З чаго ж мне, чорт пабірай, пачаць, як казаў Владзімир Караткевіч. Пачнём, напэўна, здалёк. Пачнём, сябры, з Марка Пола. У расійскім перакладзе, паколькі беларускага я не знайшоў. Таким чином, расскажем вам славную повесть. Когда говорили об острове Цейлон, минулый раз, это той самый Серендвипа, львиный остров, про які мы казали у першай частцы про буддизм детектив. Дык вось, когда говорили об острове Цейлон, так забыли о ней. Послушайте ее. Чудесную она вам покажется. Глава 178. Выше в этой книге уже говорилось, что Цейлон – большой остров. Есть тут очень высокая, крутая и скалистая гора. Забраться на нее можно только вот как. Привешены к горе железные цепи и пристроены не так, что по ним люди могут взбираться на гору. Говорят, на той горе памятник Адама, нашего прародителя. Сарацины же рассказывают, что тут могила Адама, а язычники – памятник Сиргамона Боркама, Шагамуни Бурхана, Будды Шакьямуни. Сиргамон был первый человек. Ему первому сделали идола. По-ихнему он считался лучшим человеком. Его первого они стали почитать за святого и сделали ему идола. Был он сыном богатого и сильного царя. Жизнь вел прекрасную, ни о чем мирском слышать не хотел и царствовать не желал. Узнал отец, что сын царствовать не желает и ни о чем мирском слышать не хочет. Стало ему досадно. И чего только он не предлагал сыну. Говорил, что венчает его на царство и полновластным государем сделает. Отдавал ему царский венец и одно только требовал, чтобы сын стал царем. А сын в ответ говорил, что ничего не желает. Увидел царь, что не хочет сын царствовать, разгневался и с горя чуть не помер. Да и не диво, другого сына у него не было, и некому было оставить царство. Задумал тогда царь такое. Решил он про себя, что заставит сына полюбить все мирское. И возьмет царевич и венец, и царство. Поселил он его в прекрасном дворце. А в услужении приставил 30 тысяч красивых да милых девиц. Мужчин там не было, одни девы. Они укладывали его в постель,
служили ему за столом, по целым дням были с ним, пели ему, плясали перед ним и, как умели, потешали его по царскому приказу. Но и они не смогли сделать царевича сластолюбивым. Остался он целомудренным и жил строже прежнего. Жил он по-ихнему свято. Был юноша строгий. Из дворца никогда не выходил. Мертвых не видывал. И никого, кроме здоровых. Не пускал к нему отец людей старых и расслабленных. Случилось раз, что ехал этот юноша по дороге и увидел мертвеца. Ничего такого он не видел, а потому и испугался. «Что это такое?» – спросил он тех, кто был с ним. «Мертвец?» – отвечали ему. «Как?» – сказал царевич. «Разве люди умирают?» «Да, воистину умирают», – отвечали ему. Ничего не сказал юноша, задумался и поехал вперед. Проехал он немного и повстречал старика. Еле он двигался, ни единого зуба не было у него во рту. Растерял он их от старости. «Что это такое?» – спросил опять царевич. «Отчего он не может ходить?» Отвечали ему те, кто был с ним. «От старости не может он ходить. От старости зубы растерял». Услышал царевич о старости и смерти и поехал назад во дворец. Решил он про себя, что не будет жить в этом злом мире, а пойдет искать того, кто не умирает и кто его сотворил. Ушел он из дворца и от отца в высокие и пустынные горы и прожил там всю жизнь честно и целомудренно, в великом воздержании. Будь он христианин, то стал бы великим святым у Господа нашего Иисуса Христа. Рассказывают, что умирал царевич 84 раза. В первый раз по смерти, говорят, сделался он быком. Умер еще раз и стал конем. И умирал он так 84 раза, и всякий раз делался или собакою, или чем другим, а умер в 84 раз и стал Богом. За лучшего и за самого большого Бога из всех своих почитают его язычники. Был он, знаете, первым идолом у язычников, другие идолы от него произошли. Случилось это на острове Цейлоне в Индии. Язычники приходят сюда на богомолье издалека, все равно как христиане к святому Иакову. И рассказывают они, что на горе памятник того царевича, о котором вы слышали. Так ось Бригата Марко Поло, конец 13-го, початок 14-го стагоддзя. У одним з рукописаў, венецианским рукописям, другим так званым венецианским рукописям, стоит приписка до этого текста пасля слова к святому Иакову. Гэтая гісторыя вельмі нагадвае жыццё святога Ясафата. Вельмі цікавы тэкст. Шкада, што ён не перакладзены. Некалькі толькі заўваг яшчэ зраблю, што Саргамон Бурхан, ці Шагамуні Бурхан, як я казаў, это сапраўды спадар Шакьямуні, Будда Гаутама. 84 разы, што ён там нараджаўся і паміраў. 84 это просто означае у старажытных буддыйскіх і наогул індыйскіх тэкстах азначае просто шмат, як бы шмат разоў, як у кітайскай 10 тысяч, так. У індуса 84. Вось. Наконт помніка на Цейлоне таксама это тэма асобная, і што сапраўды лічылася, што першым ідалам, якога у Індыі стварылі, быў сапраўды Будда. Пацвярджае гэта, дарэчы, Афанасій Нікітін у сваіх нататках з 1474 года. Так? Да о вере же и о их распытах все, и они сказывают: веруем в Адама, а Буты, кажуть, то есть Адам и род его весь. А вере в Индии всех 84 веры, и все веруют в Бута. 84 веры зноў жа. Ну, гэта все, конечно, чароўна. Але што вось гэта за прыпіска з венецианскага рукапісу і хто такі, уласна кажучы, святы Ясафат? І дзе ён узяўся? То бок перапісчык як бы перапісвае Марко Поло, адзін з першых аповедаў пра Будду, уласна кажучы, на захадзе. Вось. І ён адразу ж проста асацыяцыю яго спрацоўвае. Это жыццё святога Ясафата. Вось. То бок, ну, такое адчуванне, што это у той час было штосьці супер усім вядомае. Сапраўды так, мы не ведаем дакладна дату венецианскага рукапісу. Ну, это дакладна
Приблизно 15 пачатак 16 стагоддзя, не пазней. Бо потым ужо пачалі выходзіць друкам, значыць, кнігі Марка Пола. Вось, такім чынам, хто ж гэта такі святы Ясафат? Ну, вось я адразу так пасля таго, як, значыць, занурыўся ў этого Марка Пола, значыць, я пачаў шукаць і знайшоў вось такую кніжку цудоўную. Дарэчы, вельмі насамрэч рэкамендую. Цудоўная кніга Івана Саверчынкі пра беларускую духоўную літаратуру старажытную. Аўрэа Медиокритас, залатая сярэдзіна называецца. Вось, і вось там, значыць, згадваецца Ясафат, а разам з ім Варлаам, які таксама выступае разам з ім, таму што там згадваецца аповесць пра Варлаама і Ясафата. Вось. Але калі глянуць, хто такі Ясафат, то там напісана, Ясафат — это, значыць, біблійны персанаж. Ну, гэта не зусім дакладна, скажем так, таму што ёсць у Бібліі сапраўды нейкі Егосафат там у старым запавеце, але ён жыў там за 800 гадоў да Ісуса Хрыста. Вось, то бок ніякі ён не святы, ён проста вельмі важная пастаць у гебрайскай гісторыі. Цар, то бок не той Ясафат. Вось, з Варлаамам таксама там крышачку непанятка, таму што у Бібліі ну, няма Варлаама. Вось, Варлаам пакутнік быў такі антыахійскі. Вось, але той Варлаам, які мае дачыненне да Ясафата, это індыйскі Варлаам, як потым акажацца. Ну, але давайте пра ўсё па парадку, каб это ўсё разблытаць. Такім чынам, што за Ясафат? Напэўна, самым пакуль што падрабязным ангельскім выданні падарожжаў Марка Пола, якое выйшло ў 1920 годзе пад рэдакцыяй Анрі Кардье, значыць, там даволі падрабязна это ўсё даследуецца і апісваецца. Аказваецца, святы Ясафат з'яўляецца упершыню недзе у 12-13 стагоддзі. То бок, як святы, ён ужо трапляе ў так званую залатую легенду, легенда Аўрэа, якая была напісаная недзе ў сярэдзіне 13 стагоддзя у Італіі, Якопо да Варатца. У ангельскай версіі той жа залатой легенды ён ужо ёсць, то бок, як бы ён фігуруе як святы. Значыць, але дзе ён узяўся, гэты святы? Чаму пра яго раптам пачалі згадваць толькі цяпер? Значыць, ну, выдаўцы Марка Пола, значыць, шукаюць, знаходзяць нататку вядомага прафесара Томаса Уільяма Різ-Дэвідса, брытанскага знаўца мовы палі і заснавальніка, значыць, этой Палі Society, і знаўца і перакладніка буддыйскіх тэкстаў. Вось, і ён знаходзіць, што самым першым у якасці кананізаваных святых Варлаам і Ясафат згадваюцца пэўным біскупам у Венецыі, ці каля Венецыі, Петрус де Наталібус. Ён падпісваўся на лаціне. Вось, ён быў аўтарам мартыралога з назвай Каталагус Санкторум, то бок каталог святых. Вось, і там ён таксама, значыць, устаўляе Варлаама і Ясафата. Цалкам верагодна, што у першых варыянтах залатой легенды, якую напісаў Якопо, гэта магло і не быць. То бок, яна пісалася на працягу доўгіх гадоў, нават стагоддзяў, вось, і ўзнікалі дадаткі. І вось недзе ў той час, напэўна, недзе у 14-м прыблізна стагоддзі туды дадалі абодвух Варлаама і Ясафата, двух такіх сяброў. Так, ну шукаем далей. Значыць, чым гэта матывуе, гэты Петрус де Наталібус? Ён кажа, ну вот, кажа, што ў адной старой лацінскай кнізе, у перакладзе святога Яна Дамаскіна, быў такі ў 7 стагоддзі святы,
Значыць, яны згадваюцца абодва, Варлам і Асафат. Ага, ну добра, значыць, ну, Яну Дамаскіну можна верыць. Ну вот. Давайте паглядзім. Ну сапраўды, ён там узнікае. То бок такое адчуванне, што ён сапраўды прыйшоў на захад аднекуль з усходу. То бок яны пазычылі гэтых святых Варлама і Асафата у грэкаў, то бок у візантыйцаў. Ну, але праблема, што там няма святых Варлама і Асафата. Ось. То бок іхная кананізацыя, хутчэй за ўсё, гэта была ўжо справай захаду. А там ёсць пакутнікі, ну і так званыя препадобныя. Вось. Ёсць той Варлам антыахійскі, пра якой я казаў, то ўжо можа быць надта падрабязна для вас, але як бы з 4 стагоддзя. Калі не памыляюся, такі пакутнік, якого там прымушалі ахвяру даць ідалам, прымусілі руку трымаць на агні. До рэчы, легенда нагадвае Муцыя Сцэвалу, по-мойму, рымляніна. Ну, адным словам, ён трымаў, пакуль рука не згарэла, але так і не кінуў гэтую ахвяру, значыць, на гэты аброчнік. Так вось пра яго гэты выпадак і гэты Варлам быў вельмі добра вядомы на ўсходзе, пра яго пісалі Васілій Вялікі, Іоанн Златавусты і гэтак далей. Вось. А вось што там з гэтым Варламам індыйскім і з гэтым Йоасафам ці Ясафатам? Значыць, такая, уласна кажучы, блытаніна між варламамі, значыць, яна як бы даволі тыповая. Напрыклад, сцвярджаецца, што Індыю там у свой час, ну, па легендзе, гэтай самай, дарэчы, легендзе пра Варлама і Асафата, што Індыю пахрысціў святы Фома. Вось. Аказваецца, што это быў зусім іншы Фома. Вось. Не ў 1 стагоддзі, як святы Фома, а ў 4. Вот. Але з часам гэта забылася, хаця насамрэч сапраўды там быў такі місіянер, які нібыта там заснаваў царкву. Вось. Але просто з часам забылася, і два персонажы зліліся ў адзін. Вот. Дык, значыць, ага, дык мы застаёмся, значыць, з чым? З тым, што на ўсходзе была нейкая лацінская кніга, пераклад Іоанна Дамаскіна, значыць, той пісаў па-грэцку, і, значыць, там апісваецца гісторыя Варлама і Ясафата. Што гэта за гісторыя? Ну, вы можете сабе ўявіць, паводле таго, што паводле ўрыўку, які я прачытаў на пачатку. Значыць, ёсць такі царэвіч, вось, якога бацька, так сказаць, выхоўвае, трымае, так сказаць, у палацы, хоча аберагчы яго ад усякіх там траўмаў дзіцячых, юначых. Вось. Ён нікуды, так сказаць, амаль не выходзіць, вот, і бачыць вакол сябе толькі ўсё прыгожае, прыкраснае, белае і пушыстае. Вось. І тут раптоўна здараецца так, што ён выходзіць там прагуляцца, вось, і нягледзячы на ўсе перасцярогі, якія бацька, ягоны цар, так сказаць, прыняў, ён усё-такі сустракае, значыць, хворага чалавека, старога чалавека, мёртвага чалавека. Вось. Ну і задумаецца пра гэта ўсё і вяртаецца ў палац, і тут да яго пачынае прыходзіць настаўнік ягоны Варлам. І гэты Варлам альбо Барлам, як на лаціне, вось, пачынае яго настаўляць у хрысціянскай веры. Вось. Ён ніякі там не пакутнік па хрысціянскай версіі, вось, то бок не той, што руку спаліў. Значыць, ён проста вельмі такі перакананы і адданы пустэльнік. Вось. Адзін з нешматлікіх, якія на той момант засталіся нібыта у краіне дзеяння гэтай аповесці, то бок у Індыі, хутчэй за ўсё. Вось, таму што ўсіх астатніх павыганяў бацька гэтага царэвіча. Вось. Авенір яго зваць у грэцкай версіі і пазней у славянскіх версіях. Павыганяў он усіх гэтых пустэльнікаў, таму што вось яны б яму, так сказаць, нагадвалі пра ўсю эту пакутлівасць зямнога існавання, каму это трэба. Вось. Адным словам, прычым так даволі жорстка з імі разабраўся, я потым раскажу, якім чынам. Вось. Ну і адным словам, царэвіч прымае ад Варлама хрысціянскую веру, ратуе сваю душу, адмаўляецца канчаткова ад царства, сыходзіць, так сказаць. Вот. Па розных версіях ён там царуе, не царуе, але фактычна, як бы, канец канцоў адмаўляецца, сыходзіць у пустэльню. Вось. Ну і там, значыць, разам з Варламам трапляе канчаткова ў рай.
Вось, нягледзячы на ўсе спакушэнні, якія, так сказаць, яго там у пустэльні пераследуюць. Вось гэта прыблізна змест аповесці пра Варлама і Йасафата, якая была вядомая на захадзе і ўсходзе, так сказаць, вось ужо пачынаючы недзе з 11 фактычна стагоддзя. Таму што, ну, это пацверджана, таму што сам-то Іоанн Дамаскін жыў у 7-8 стагоддзі. Вот. Але, як аказалася пазней, ён наўрад ці быў аўтарам сам па сабе. Проста там нават імя яго няма, але ён як бы яму традыцыйна это прыпісвалася і ўключалася ў збор ягоных твораў. Вось. На той падставе, што аўтар гэтага рукапісу жыў і памёр у тым самым манастыры, нейкі манастыр Святога Савы, па-мойму, вось, дзе Іоанн Дамаскін. Ну і хутчэй за ўсё, каб Іоанн Дамаскін быў араб, дарэчы, па паходжанні, хрысціянскі святы. І, значыць, каб дадаць, напэўна, аўтарытэту рукапісу, як гэта часта рабілася у той час, яны прыпісалі яго Іоанну Дамаскіну. Але, значыць, не факт, што ён сапраўды быў аўтарам гэтай аповесці. Значыць, потым прыпісвалі гэтую аповесць Сімеону Метафрасту. Сімеон Метафраст это быў такі таксама пісьменнік візантыйскі, аўтар жыццяпісаў святых, вельмі распаўсюджаных. Вось, ён жыў у 10 стагоддзі. Пытанне, ці мог ён так рана быць, значыць, аўтарам гэтай грэцкай версіі, невядома, але з гэтым таксама працавалі. Ну, карацей, шукалі далей даследчыкі і ўрэшце запыніліся на такім персанажы, як Яўхім Афонскі. Вось, Яўхім Афонскі, альбо ўласным імем Эўктымія Атанелі. Гэта, сябры, візантыйскі філёзаф грузінскага паходжання. Вось, нарадзіўся в 955, памёр 1028 годзе, вучоны монах. Значыць, ён на сённяшні дзень лічыцца, ну, такім першай такой як бы надзейнай крыніцай і, хутчэй за ўсё, самым такім надзейным кандыдатам на аўтарства гэтай аповесці. Вось. Пра якую мы толькі што казалі. Але чаму менавіта ён? Адкуль, чаму менавіта грузін мусіў пісаць нейкае жыцціе святых на грэцкай мове? Прычым так вот адносна ўжо так пазнавата, 10-11 стагоддзі. Вот. Калі яны жылі, дарэчы, не зусім ясна з грэцкага тэксту, прынамсі. Окей, значыць, чаму? Таму што аказваецца, што існавала да гэтай грэцкай версіі існавала ўжо грузінская версія гэтай аповесці. Ага, дык вось, дык ён, значыць, як ён называўся, Балаваряне альбо мудрасць Варлаама, нешта такое. Ага, то бок цалкам магчыма, што аўтарам быў ён, то бок, натхніўшыся грузінскім тэкстам, ён, так сказаць, можа быць, нават грузінская гісторыя, хто ведае, пакуль мы не ведаем. Значыць, ён стварыў грэцкі тэкст, адтуль грэцкі тэкст, значыць, які ўзнікае у канцы 10-го, на пачатку 11 стагоддзя, пачынае шырыцца на іншых мовах. Такім чынам, лацінская версія ўзнікае ўжо ў 1048 годзе, даволі рана, а потым недзе ў той самы час узнікае і стараславянская версія гэтай аповесці пра Варлама і Йасафа. Вось. Чаму, ну, як бы, яна перапрацоўвалася, знойдзеныя розныя рукапісы, але адным з доказаў таго, што яна ўжо як бы ў 11-12 стагоддзі існавала, ёсць той факт, што некаторыя прыпавесці з гэтай аповесці цытуе і ўжывае Кірыла Тураўскі. Кірыла Тураўскі, значыць, вядомы беларускі духоўны пісьменнік 12 стагоддзя. Вось. Адным словам, можна сказаць, што, ну, на ўсходзе таксама, але першым чынам на захадзе гэтая гісторыя набывае шалёную папулярнасць. Пасля таго, як з'яўляецца ў залатой легендзе
Вось, і пасля таго, як фактычна як бы у святцы трапляе каталіцкія, калі так можна ў календар. Каталіцкі, значыць, ты мартыралог, трапляюць імёны Варлаама і Іосафа, ці Іосафата. Значыць, на безліч моў яна была перакладзена. Вот мяне, напрыклад, здзівіў той факт, што на ісландскай мове, напрыклад, яна з'явілася ўжо у 1204 годзе. То есть на пачатку 13 стагоддзя там падчас крыжовых паходаў яшчэ. Вось. Потым пачалі ўзнікаць адна за адной вершаваныя заходнія версіі, маецца на ўвазе на еўрапейскіх мовах узнікаць вершаваныя версіі гэтай самай гісторыі. Вот цяпер я працытую, але прашу прабачэння, буду цытаваць па-ўкраінску, на мове якой я не зусім валодаю. Чытаю і разумею, але як бы не носьбіт. Таму за гэта прашу прабачэння. Вось, плюс у мяне яшчэ тэкст, копія з PDF-у. Зараз прачытаю. В початку 13 века повесть про Варлаама і Іосафа мала великий вплив на західноєвропейську лицарську поезію. В самій Франції повстають 3 віршовані переробки. Найважніша з них мала собі автором Трувера Гі де Камбре. Друга зложена була англо-романським поетом Шардрі, а третя, значно вкорочена, не має підпису автора. Всі ті переробки повстали незалежно одна від одної та вийшли зі спільного джерела, з латинського перекладу нашої повісти. Найважніша з тих переробок Гі де Камбре, вона обіймає звиш 12 тисяч віршів. Автор поводиться з латинським оригіналом дуже свобідно, деякі уступи пропускає, а дещо знов додає. Гэта я цытую, сябры, Івана Франко, між іншым. Гэта быў адзін з людзей, якія займаліся гэтай аповесцю, і нават напісаў доктарскую дысертацыю на тэму славянскія варыянты гісторыі пра Варлаама і Іосафата. Значыць, такім чынам папулярнасць набірае гэтая гісторыя на захадзе. Іншыя паэты, якія гэтаму, значыць, прысвячаюць паэмы, вершы, это Венсан де Буве, французскі, Рудольф фон Эмс, немец. Вось, практычна на ўсіх мовах это ўсё ўзнікае. І адным словам, але гэта мы гаворым пра 13 стагоддзе. Гэта яны яшчэ далёка не кананізаваныя. Это толькі ў канцы гэтага стагоддзя, на пачатку наступнага, калі не памыляюся, нават хутчэй ужо у наступным, значыць, яны трапляюць праз Петра де Наталібуса, трапляюць у каталіцкі календар. То бок такое адчуванне вот у мяне асабіста, што іхная кананізацыя адбылася, так сказаць, па просьбах абшчэрственнасці. Таму што як бы яны былі ўжо настолькі папулярныя, настолькі вядомыя, уявіце, калі ўжо пра іх, так сказаць, складалі паэмы, а не толькі ў празаічнай форме існавалі, што проста ігнараваць існаванне гэтых двух святых з іхнай гісторыяй было немагчыма. І такім чынам, так сказаць, пад уплывам, так сказаць, пад ціскам грамадскасці гэтыя героі трапляюць у каталіцкі календар недзе, здаецца, на пачатку 16 стагоддзя. Канчаткова. То бок это значыць, што цяпер вот можна, сказаць, дзяцей хрысціць гэтымі імёнамі. Вось. Адным словам, і сапраўды папулярнасць была вельмі вялікая, і ёсць, таму што ў гэтай аповесці вельмі шмат розных прыпавесцяў. То гэтыя прыпавесці па-рознаму, там, як сёння кажуць, разабралі на цытаты, дык вось гэтую аповесць разабралі на прыпавесці. І розныя сюжэты, дзе яны былі выкарыстаныя ў розных мастацкіх творах. Нехта пісаў просто на гэты сюжэт, як, напрыклад, Лопе де Вега. Нехта выкарыстоўваў яго як Кальдэрон у сваёй п'есе «Жыццё і сон». Нехта асобныя проста прыпавесці браў, як Шекспір у венеціанскім купцы і гэтак далей. Адным словам, проста ультра вядомы сюжэт, але пры гэтым
тут трэба зрабіць невялічкую паўзу і выпіць гарбаты і апісаць, што адбываецца далей. Гарбата цудоўная, зялёная, хоць крышачку схалонула. Вось. Далей адбываецца тое, ці паралельна ўжо як бы з гэтым развіццём, паралельна можа быць кананізацыя, адбываецца тое, што уваслед за Маркам Полам значыць, трапляюць у Азію еўрапейскія каланізатары, нашы улюбёныя, напрыклад, партугальцы. І вось, значыць, у прыватнасці ў Індыю, так, трапляюць партугальцы. Ну, мы ведаем гэту гісторыю пра падзел усяго свету, калі рымскі папа, так сказаць, даў заходнюю паўкулю даў Іспаніі, а ўсходнюю Партугаліі. Сказаў, ну, разбірайцеся. Вот. І, значыць, і так атрымалася, што партугальцам трапілася Індыя, і вось яны так услед за Васкам да Гамам вакол Афрыкі, значыць, пачынаюць туды плаваць, вот, у гэтую легендарную краіну, з якой ужо там перарвалася стагоддзямі, так сказаць, стасункі, якая ўжо там толькі ў легендах жыла. Вось. І што атрымліваецца? Яны раптоўна знаёмяцца з будызмам. І вось што адбываецца. Ще в році 1612 португальський історик Дієго до Коуту, оповідаючи про португальські завоювання в Азії, згадав також про Будду, основника буддийської релігії, називаючи його Буддом. Розповівши те, що подають буддисти про його життя, він пише: «З огляду на цю історію ми спинилися, розпитуючи, чи старі язичники в тім краю в своїх писаннях згадують дещо про Йосафата, наверненого Варламом. Адже ж Йосафата виставлено в легенді сином індійського короля, що був так само вихований із усіми тими подробицями, які ми розповіли при життю Будди. А що відома річ, що він був сином великого індійського короля, то дуже легко могло статися, що з Йосафата зроблено Будду і перенесено на нього всі ті чуда, про які ми згадали вище». Ось гэта поворот. Калі у венецыянскім рукапісе недзе на стагоддзе раней перапісчык адзначае, што вось гэтае жыццё вось гэтага Саргамона Шакьямуні неяк яму падазрона нагадвае вот этого вот святога нашага Йосафата, про якога мы ведаем ужо даўным-даўно з лацінскіх грэцкіх крыніц, то тут Дієго до Коуту кажа: яны ў нас укралі гэтага самого Йосафата і зрабілі з яго Будду. Нехорошыя людзі. Чаму? Таму што, так сказаць, ну, паскудныя паганцы і язычнікі, адным словам. Вось. Ну, то бок, ён па-свойму, то бок, як бы факт той, што ўжо на той момант настолькі ўжо ўспрымаўся гэты Йосафат як свой, як нешта вот аўтахтонна, аўтэнтычна хрысціянскае, што проста прызнаць той факт, што на ўсходзе існуе нейкая, ну, падобная вельмі гісторыя, і што яна там крышачку, так сказаць, ужо з'явілася крышачку раней, вот, так, недзе на 1000 гадоў, як мінімум. Гэта было так, як бы, для іх даволі балюча. А вось. Гэта я, дарэчы, зноў цытаваў з Івана Франко, прабачце маю украінскую, яна абсалютна, так сказаць, не вартая аўтара і не вартая ягонай тэмы. Вось. Дык як яно насамрэч было? Вось. Ну, пакуль зноў жа пакінем гэтую тэму, як яно насамрэч было, нальем чайку, зробім паўзу. Таму што як бы перагруз інфармацыі, я думаю, для тых, хто гэтым не займаўся, не вывучаў, я думаю, што даволі вялікі, в прынцыпе, і для мяне быў даволі вялікі. Вось. Мы пакуль адкладзем у бок версію да Коуту, ці сапраўды, значыць, перанялі індусы і буддысты перанялі жыццё святога Йосафата з хрысціянскага свету, а мы вернемся, так сказаць, у Беларусь нечакана. Вось. Калі наш Йосафат разам з Варламам трапляюць у Беларусь. Ну, аказваецца, што ў прынцыпе адносна рана. То бок неўзабаве пасля іхнай кананізацыі. Ну, неўзабаве это значыць гадкоў так
Можа быць, праз 100. Ну, здаецца, яны былі пацверджаны недзе на пачатку 16 стагоддзя рымскім папам, я чытаў, недзе 1500. А вось ужо ў 1579 годзе Пётр Скарга выдае, значыць, сваю польскую версію жыцця святых. Вот. І там гісторыя Варлаама і Йосафата, апаведзеная хутчэй за ўсё паводле залатой легенды, з'яўляецца на польскай мове. Значыць, ужо ў наступным годзе нараджаецца Ясафат Кунцэвіч. Вось. 1580. Але ён не быў Ясафатам пры нараджэнні, ён гэта імя потым свядома сабе ўзяў. Менавіта гэтае імя. Вось. Для чаго? Для таго, каб, так сказаць, быць таксама падвижнікам, слугом, так сказаць, Божым і, так сказаць, шырыць на ўсходзе ідэі уніі. І, значыць, пасля таго, як стаў манахам. Ён і прозвішча сабе змяніў. Вось, дарэчы, на Кунцэвіч. Ну і вось так вот з'яўляецца у гісторыі Беларусі, так сказаць, бадай самы вядомы Ясафат. Вот Ясафат, які у каталіцкай царкве лічыцца пакутнікам, святым, вось, і на якога, так сказаць, усходнікі там глядзелі вось як на проста такога гвалтоўнага, проста, не ведаю, прапагатара вуніі, які там, так сказаць, насаджаў нейкія. Вот. Рэч. Ну, як ім там яно было насамрэч невядома. Вось, нібыта там Леў Сапега яму пісаў штосьці, казаў, каб ён, так сказаць, не надта шчыраваў у гэтай справе. Але факт той, што ён быў забіты, так сказаць, у Беларусі, вот, у Віцебску ў 1623 годзе, пасля чаго Мялец Матрыцкі быў вымушаны уцячы, таму што яго там, так сказаць, абвінавацілі з таго, што ён падбухторваў гэтае забойства. І гэтак далей, гэтак далей. Гэта гісторыя можаце ўсе прачытаць самі. То бок вядомы Ясафат. Вот. А што ў праваслаўных адбывалася? У праваслаўных з Ясафатам ці Йоасафам, як ён па-грэцку гучыць, было, так сказаць, не горш. Вот. Адным з першых людзей, які гэтую гісторыю на тэрыторыі, так сказаць, нашага вялікага княства як мінімум перакладаў і рэдагаваў, гэта быў Андрэй Курбскі. Вядомы, так сказаць, пісьменнік расійскага паходжання, сябар Івана Грознага, які проста потым раптам перадумаў быць ягоным сябрам і палітычны ўцякач фактычна. Уцёк ад пераследу, вот, ад апрычніны, уцёк у вялікае княства. Вось. Што пра гэта вядома, што пішуць даследчыкі? В 15 стагоддзі, в 15 веке был составлен так называемый Афанасьевский извод старославянского перевода. Значит, первоначальный текст был несколько сокращен. Князь Андрей Курбский редактировал текст этого перевода по латинскому тексту повести, який был адукаваны, вот, и включил отредактированный текст в собрании своих переводов произведений Иоанна Дамаскина. Вось, то бок ён быў рэдактарам выдання Яна Дамаскіна на расійскай мове, ну, вось, і, значыць, падрэдагаваў гэты пераклад, параўнаў яго з лацінскім тэкстам і уключыў у, так сказаць, у гэты збор твораў Іоанна Дамаскіна, якому ўсё яшчэ, прынамсі на ўсходзе, прыпісвалася, да і на захадзе, я думаю, таксама ўсё яшчэ прыпісвалася аўтарства аповесці пра Варлаама і Яасафа. Значыць, што адбываецца далей? Далей болей. Далей з'яўляецца беларускі пераклад, ці старабеларускі, які выходзіць у 1637 годзе ў друкарні Куценьскага манастыра. Вось. Пераклаў гэты тэкст чалавек, праваслаўны, дарэчы, іераманах, якога звалі Йоасаф, сябры, Йоасаф Палоўка. Вось. Ну, у мяне асабіста няма пэўнасці, што Палоўка гэта там не нейкае азначэнне ягонага паходжання, што ён там нейкага можа быць з Полацка ці адкуль, не ведаю, наўрад ці. Але прынамсі Йоасаф Половко. Вось, кірыліцай ён пішацца. Вось. Куценьскі манастыр знаходзіўся у Воршы, калі не памыляюся, і, значыць, там выйшаў, ну, можна сказаць, старабеларускі пераклад, вось, цудоўны абсалютна. Я калі яго адкрыў на адным там з сайтаў нашай акадэміі навук, быў проста зачараваны і усвядоміўшы, што гэта фактычна першы
старабеларускі тэкст, які мае дачыненне да будызму. У прынцыпе, першы беларускі тэкст, напэўна, які мае дачыненне непасрэдна да будызму. Я яго пераклаў на беларускую і публікаваў на літаратурным сайце Літраж.орг. Вось, пад аўтарствам Яўхіма Афонскага. Вось, то бок, потым можаце паглядзець сабе. Значыць, але гэта не ўсё. Вось. Узнікалі іншыя версіі. Была польская вершаваная версія Лазара Барановіча. Вось. Лазар Баранович гэта быў праваслаўны біскуп, ён арцыбіскуп, архіепіскап чарнігаўскі. Вось, ён выдаў па-польску вершаваную кнігу таксама жыцці святых. Вось, у Чарнігаве альбо ў Кіеве. Тут я не разумеў, хутчэй за ўсё, напэўна, ўсё-такі ў Чарнігаве ў 1670 годзе. Вось, гэта была невялічкая паэма, 222 вершы, значыць, не вершы, а 222 стиха, так, значыць, якая пераказвае сюжэт аповесці пра Варлаама і Іасафа на польскай мове. Вось. Ну, сам па сабе Лазар Баранович лічыцца, што ён паходзіў з Вялікага княства Літоўскага, ось, ну, нездарма быў праваслаўны, здаецца, аднекуль з Віленшчыны. Вось, то бок таксама цікавы твор у нашай гісторыі. Вось, хоць і напісаны па-польску, зато вершаваны. Вось. Ну і гэты самы Лазар Баранович, што вельмі важна для нас таксама, ён быў настаўнікам Сімеона Полацкага. Вось. А Сімеон Полацкі таксама спрычыніўся да папулярызацыі гэтых двух персанажаў. Вось, у 1680 годзе ён адрэдагаваў гэтую аповесць і выдаў. Дакладней, ён не выдаў, ён ужо памёр годам раней, здаецца, яна выйшла пасмяротна. І, значыць, фактычна, хацелася мне тут выказаць такую нясціплую гіпотэзу, не ведаю, можа быць, дарэшты, можа быць і не, але вось на ўсходзе гэтыя Іасафы, Іазафы і гэтак далей пачалі больш актыўна з'яўляцца менавіта праз беларускае пасярэдніцтва. То бок, дзякуючы фактычна вот папулярызацыі выхадцаў праваслаўных з Вялікага княства Літоўскага. Вось, такіх як Баранович альбо Полацкі. Проста дагэтуль так не было, як бы у 15-16 стагоддзі, а ў 17 стагоддзі, напрыклад, ажно дзве царквы ў Маскве з'явіліся, нібыта, значыць, засвечаныя святому Іасафу. Вось. І чысціня імёнаў і так далей. То бок, такое адчуванне, што вось гэтая ўсходняя гісторыя, якая з грэцкай мовы пайшла на захад, яна як бы вярнулася такім бумерангам ва ўсходняе хрысціянства, так сказаць, у маскоўскае, ужо і вярнулася праз Беларусь пасярэдніцтвам беларускіх аўтараў, што, ў прынцыпе, таксама немала. Вось. Але ўсё гэта яшчэ, так сказаць, далекавата ад тэмы будызму, да якой бы вот зараз, напіўшыся чайку, вяртаемся зноў. Дык вось, надыходзіць урэшце асвечанае, так сказаць, і прасветленае 19 стагоддзе. І пачынаюць з'яўляцца у Еўропе той жа першыя пераклады санскрытскіх і палійскіх тэкстаў, вось, будыйскіх у тым ліку. І памалу, паступова даводзіцца прызнаць той факт, што ўсё-такі гісторыя пра Варлаама і Іасафата была пазычаная з будыйскай традыцыі. Прынамсі, да такой высновы пачынаюць прыходзіць адразу некалькі даследчыкаў. У 1851 годзе Штайншнайдер, немец, вось, здаецца, быў адным з першым, «Über eine arabische Bearbeitung des Barlaam und Josaphat». Вось такую ён выдаў тэму. Значыць, потым, пасля яго, французы, яны ўжо пішуць адкрытым тэкстам, Сент-Ілер, Ле Буле,
Вось потым немец Лібрах практычна адначасова 1860 годзе прыходзіць да той самай высновы. Вот. Ну і недзе ўжо ў 90-х годах, это як яно бывае, нямецкі прафесор Кун у 1893 годзе фактычна дае ўжо абгрунтаванне навуковае. Вось. І гэтая з дапамогай таксама французскіх мовазнаўцаў, ось, ну і таго ж Рыс Дэвідса, брытанца, пра якога я казаў, які таксама гэтым займаўся. Вось. То бок у другой палове 19 стагоддзя складаецца навуковы кансэнсус, можна так сказаць, які лічыць гісторыю Варлама і Йосафата пазычаннем, як бы хрысціянскім пазычаннем у індусаў, канкрэтна у буддыстаў. Паколькі яна перадае ва ўсіх тых асноўных дэталях, як і аповед Марка Пола, вось, перадае жыццё Будды Гаўтамы, вось, альбо Будды Шакямуні. Вось, такім чынам, Іван Франко, калі пісаў гэтую сваю дысертацыю ў 1895 годзе, то бок ён ужо фактычна меў вялікі матэрыял, ён ужо суміраваў як бы даволі ўжо вынікі фактычна як бы даследчыкаў заходніх на гэты конт. Вось. Тут трэба аддаць належнае украінцам, яшчэ раз прызнаць за імі тут пальму першынства у, так сказаць, у з'яўленні тэксту на сучаснай украінскай мове пра буддызм. Як бы яно адбылося раней, чым з'явіліся адпаведныя тэксты на беларускай мове. Ну, мы заўсёды маем на каго раўняцца. Вось. Так што Іван Франко, супервядомы украінскі паэт, адраджэнец, патрыёт. Вось. Ён цікавіўся буддызмам і напісаў на гэтую тэму дысертацыю. Значыць, абараніў яе ў Вене. Вот. Дык вось такім чынам, які ж гэты самы навуковы кансэнсус, які, дарэчы, да сённяшняга дня існуе, ён ўсё яшчэ не абвержаны. Хаця, ў прынцыпе, там існуюць спробы это ўсё па-іншаму патлумачыць, вот, нейкім чынам адначасова, што яно з'яўлялася, што гэта ўсё, так сказаць, не было простага запазычання, ну, па-ўсякаму. Але, так сказаць, пакуль, значыць, наступная схема, ці наступны такі ланцужок. Вось. Існуюць нейкія жыццяпісы Будда. Значит, Лала Віштара, Будда Чарыта, значит, на санскрыце, на палі, ось, у сутрах. Значыць, яны існуюць, пачынаюць з'яўляцца недзе у першым-другім стагоддзі, усяго толькі. То бок, як бы, ні пры будавым жыцці, ні вельмі доўга пасля яго, не то, што ягонае жыццё не запісвалася, нават сутры не запісваліся, яны перадаваліся вусна. Вот. А вось з надыходам Махаяны, як бы, з распаўсюджаннем буддызму, як бы, пачалі гэтыя рэчы запісвацца, і вот Ашвагоша напісаў Буддачарыту недзе у першым стагоддзі. Вот. Потым існуюць такія цікавыя зборнічкі, якія з Індыі, значыць, пачынаюць пашырацца па ўсім усходзе, вот, перадусім у Персію. Вось. Ну, это не толькі там вядомая панчатантра альбо там іншае, але сярод іншага, вось, значыць, што піша даследчык Кузнецов советский. В первые века нашей эры на территории Кушанской империи, вероятнее всего в Средней Азии, был создан буддийский сборник нравоучительных рассказов, известный под названием «О мудрости и глупости». Две истории из сборника «О мудрости и глупости» содержат эпизоды, очень близкие к тем, которые есть в начале повести про Варлаама и Йосафата и в начале биографии Будды. В одной из этих историй рассказывается следующее. У одного могущественного царя не было детей, он молился всем богам, чтобы у него родился сын. В конце концов, у царя рождается очень красивый сын с золотистой кожей. Для родившегося принца было построено 4 дворца, по одному на каждый сезон года. Когда он подрос, то преуспел во всех науках и стал мудрым во всех книгах. Ну, уже не один палац, а 4 народа. Вот. Далее говорится, что однажды принцу захотелось прогуляться за пределами своих дворцов. Когда он трогался в путь, играла музыка, а дорога, по которой он ехал, была подметена, украшена знаменами, усыпана цветами. Все подтверждает Буддачарита, як бы Ашвагоши, напевно, один из самых ранних жизнеописов Будды. По дороге принц встречает тяжело больных и обездоленных людей, которые просят подаяния. Он потрясен несчастьями людей и, рыдая, возвращается домой. Затем он встречает мясника, пахаря, охотника и других людей, вариация, и узнает о тех страданиях, которые испытывают живые существа этого мира.
Вось. А, Вось таким чынам, значит, предсказатели пророчествуют подчас нараджэння другой истории, значит, что нет равных этому принцу среди людей и богов. Если он останется в доме, то будет царем всего мира, а если станет отшельником, то достигнет совершенства. Вось. Ну, адным словом, вось такія гісторыі распаўсюджваліся ўжо недзе проста на пачатку першага тысячагоддзя на тэрыторыі, так сказаць, не толькі Індыі, але ў прыватнасці Персіі і іншых краінаў. Дык вось, фактычна няма дзіва, што неўзабаве ўзнікла піхлівійская ці такая сярэднеперсідская так званая версія гэтай гісторыі. Прынамсі, яна приписывается Вузургу-Міхру. Вось. Это быў, значит, нейкі візырь, вялікі візыр, значит, сасанідскага шаха Кавада. Вось. Сасаніды просто яны як бы пераймалі індыйскую культуру ў той час. Вось. І, значит, перакладалі фактычна ўсё, што ім траплялася пад руку. Вот. Гэта мы гаворым пра 6 стагоддзе. Вот. І, значит, там яны, значит, Бузург-Михру приписывается также назидательное сочинение под названием «Памятная книга Бузур-Михра», своеобразная среднеперсидская краткая переработка индийско-христианской повести о пустыннике Варлааме и индийском царевиче Иосафе. Вось. Одним словом, недзе там, то бок гісторыя, як бы мяняе форму ўвесь час, значит, перакладаецца з адной мовы на другую. Розныя людзі прымаюць удзел. Напрыклад, у той жа Персіі ў той час была даволі вялікая хрысціянская грамада нестарыянаў, так, якія уцяклі тады з Бізантыі, там яны былі пераследаваны, уцяклі ў Персію, і там яны стваралі нейкія свае тэксты. Цалкам магчыма, што і яны прыклалі руку да гэтага. Вось. Што вядома дакладна, это що з піхлівійскай мовы перакладзена сей твір з аднаго боку на арабску, надавшы йому магомеданську закраску, а з другого боку на сирійську, з якої пішли переробки грузинська і грецька. Пише Іван Франко. Ага. Дык вось, значит, дзе парылася. То бок, атрымліваецца, што, значит, санскрыт, палі, піхлівійская, значит, потым арабская і адначасова сірійская версія, адтуль грузінская і толькі тады грецкая. Вось такі, значит, ланцужок, гэта як бы афіцыйны цяпер ланцуг. Значит, цалкам, што цікава, што наяўнасць арабскай версіі, як бы, яна з'яўляецца адным з галоўных доказаў таго, што гісторыя буддыйская. Вось. Кніжка называецца па-арабску «Кітаб Билагвар», яшчэ раз, «Кітаб Билагвар ва Будасф». Значит, то бок наш Йосафат, Иосаф, по-арабску называется Будасф альбо Будасиф. Это у 8 стагоддзі. То есть штосьці там уже такое явно буддыйскае чуецца нават ужо ў імёнах. Вось. Значит, якім чынам ён стаў тады раптам у грузін, раптоўна, з якіх потым пашла грэцкая версія, якім чынам ён стаў Юдасіфам, калі ён быў Будасіфам і Будасфам. Вось. Але француз Жымарэ, значит, прапанаваў этымалогію імёнаў галоўных герояў аповесці. Вось, што індыйская Бадхісатва, вось ён Йосафат, Бадхісатва, у арабскай ператварылася ў Будасф альбо Будасіф, Будісатіф, а у грузінскай стала Юдасіфам. Чаму? Таму што арабскія літары Б, Будасф, і Й, Йосафат, яны адрозніваюцца, здаецца, толькі там адной кропкай. Вось, яны вельмі падобныя. Вось, магла атрымацца блытаніна. Вось, і такім чынам перакладнік з арабскай ці сірыйскай на грузінскую, наколькі я зразумеў, паколькі я абсолютна не знаўца гэтых моў, вось, я вымушаны давяраць крыніцам тут, значит, ён пераклаў менавіта Будісатіфа, Будасфа ён пераклаў як Юдасіфа, а Балахвара,
ці Білаўхара, ён перадаў як Балахвар-Балавар, з якога атрымаўся Варлаам грэцкі. Вось, урэшце. Вось такая этымалогія. То бок як бы наяўнасць арабскай версіі у гэтым ланцужку яна вельмі важная, таму што хутчэй за ўсё праз арабскае пасрэдніцтва, арабска-грузінскае пасрэдніцтва гэтая буддыйская гісторыя патрапіла ў хрысціянскі свет грэка-лацінскі. Вось. І вось фактычна ўсе, хто спрабуе, так сказаць, гэтую версію абвергнуць, ім нічога іншага не застаецца, як, так сказаць, адмаўляць. Ну, ці прынамсі ставіць пад сумнеў гэтае вось арабска-грузінскае пасрэдніцтва. Вот гэтую тэорыю, якая ўжо, скажам так, з канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя лічыцца агульнапрынятай. Вось. Ставіць яны яе пад сумнеў самым неверагодным чынам, это проста асобна, як бы да сённяшняга дня ёсць самыя розныя тэорыі, там яны ўключаюць у сябе распаўсюд буддызму ў Егіпце, там, ну, проста фантастыка. Я думаю, што мы ў наступным выпуску пагаворым пра гэта, таму што гэта проста, ну, скарбонка, і гэта вельмі цікава, бо таксама часткова там хоць ускосна звязана з Беларусю. Вот. І, значыць, тым не менш, вось такая афіцыйная версія. Вядома, давярай или правярай. Я як бы мяне ўсцешыла, як буддыста, мяне вельмі ўсцешыла той факт, што у хрысціянскіх, так сказаць, хрысціянскім календары, вось, прычым як праваслаўным, так каталіцкім, у праваслаўным это преподобныя Варлаам і Іасаф, значыць, у каталіцкім это святыя, значыць, што існуе як бы такі момант, такое перайманне з Індыі, з буддызму, і што фактычна як бы, ну, можна лічыць, што Будда як бы это наогул каталіцкі святы, так сказаць, праваслаўны преподобны. Вось, ну, каго не парадуе такі факт, сціплы факт у біяграфіі. Вось. І адным словам, як бы, але як бы зноў жа давярай или правярай, і я пачаў шукаць, значыць, як там выглядала гэтая самая арабская версія. І на шчасце, на маё вялікае шчасце, фактычна першы пераклад гэтай арабскай версіі на адну з еўрапейскіх моў быў зроблены ўжо ў канцы 19-го стагоддзя, настолькі была тэма папулярная, можете сабе ўявіць, у 1898 годзе акадэмікам Розанам яна была перакладзеная на расейскую мову. І гэты пераклад, ён вельмі блізкі да арыгіналу, прынамсі, калі верыць прадмове пасляслоўю, і, значыць, ён друкаваўся ўрыўкамі і ўпершыню быў выдадзены кнігай у 1947 годзе. Вось, Акадэміяй навук СССР. Вось, тая кніжка, што я знайшоў, яна была выдадзена ў Ленінградзе, нібыта яна таксама выйшла ў Маскве. Вось, і, значыць, гэта той самы кітаб Білаўхар ва Будасф, альбо гісторыя пра Білаўхара і Будасфа, а не Варлаама і Іасафа, як думалі мы дагэтуль. То бок, недзе 8-е стагоддзе ацэньваецца гэты тэкст. Ну, я вам скажу, што просто вот яго адкрыўшы і пачытаўшы, у мяне, там сказаць, адвалілася сківіца, вот, ад здзіўлення, і вочы палезлі на лоб ад радасці. Вот, адным словам, абсалютна чароўны тэкст. Вось, і гэта нават у параўнанні з іншымі версіямі, там, па прыватнасці версіі славянскай, сказаць, хрысціянскай, якая зробленая паводле грэцкай. Вот. Чаму ён для мяне абсалютна чароўны? Таму што, сябры, буддыйскі элемент, нягледзячы вот на тое, што Іван Франко закідае гэтаму тэксту, што там нібыта магаметанскія, так сказаць, уплывы, вот, гэта яны там, вядома, ёсць, але іх здалёка зусім не столькі, колькі іх у хрысціянскай версіі. Тады як, так сказаць, грэкі, грузіны і ўсе астатнія, яны фактычна гэты тэкст проста перапісваюць, вот, пад, так сказаць, свае рэлігійныя каноны і дагматы, дык вось мусульмане у 8 стагоддзі адрозніваюцца значна большым, так сказаць, ну, напэўна, большай талерантнасцю, нейкай шырынёй, так сказаць, кругагляду. То бок, вядома, дабаўляючы некаторыя ісламскія элементы, яны ўсё-такі захоўваюць, вельмі шмат захоўваюць ад першапачатковай, так сказаць, буддыйскай сутнасці ўсёй гэтай гісторыі.
то бок біяграфіі Гаўтамы Будды. Я лічу, што гэты тэкст варты таго, каб яго проста разабраць. І з гэтай нагоды трэба зноў жа напіцца чайку. Я фактычна мы падышлі толькі да самага галоўнага, а ўжо гадзіну нешта я вам расказваю. Слухайце, я не ведаю, цалкам магчыма, я не ведаю ўсіх гэтых правілаў Ютуба, там кажуць, што там гадзіна, не болей. Вось. Ну, можа быць, так сказаць, вы мяне, так сказаць, я вас буду стамляць, і вы, так сказаць, не захочаце, паслухайце там з паўзай, з перапынкам за 2 разы. Для мяне нашмат прасцей гэта, чым рабіць чарговы, так сказаць, эфір, які невядома калі будзе, таму што часу зусім мала. Для мяне прасцей гэта апавесці цяпер, зараз, таму што цяпер это я якраз на гэта рыхтаваўся, і я думаю, што вы яшчэ, можа быць, якую-небудзь гадзінку пацерпіце. Так, тэхнічная паўза, паглядзім, ці ёсць там якія-небудзь каменты. Такое адчуванне, што каментаў няма. Значыць, зараз пагляджу, можа быць, у тэлеграме хто-небудзь што-небудзь напісаў. Не, ўсё ціха. Называецца, можна спакойна працягваць займацца сваёй справай далей. Несці будызм у беларускія масы. За гэта вып'ем чайку. Чаёк уже нейкі такі стаў даволі моцны. Градусы растуць. Так, арабская версія. Вядомая мне паводле расійскага перакладу, прашу прабачэння. Значыць, адразу, я буду цытаваць тым, хто, прынамсі, крышачку ведае, пра што, так сказаць, вядзецца у жыццяпісе Будды, той сам зразумее. Значыць, краіна, у якой адбываецца дзеянне, называецца Шавілабад. Пры, так сказаць, крышачку падумаўшы, акустычна адразу разумееш, што это Капілавашту. Капілавашту — это родны горад Будды, дзе якраз, так сказаць, ягоны бацька быў царом. Значыць, нараджэнне, як яно адбываецца. Маці Будды, паводле арабскай версіі, в сэнсе маці Будасфа, ці Будасифа, паводле арабской версии, увидела во сне, как будто белый слон летит по воздуху, потом он приблизился к ней так, что опустился на ее живот, но не причинил ей никакого вреда. И когда настало утро, она рассказала свой сон царю. И созвал царь толкователей и рассказал им ее сон. И тогда они поздравили царя с сыном, который у него родится. Значыць, таксама клічуць усякіх прадказальнікаў будучыні, вястуноў, значыць, вяшчуноў, дакладней, значыць, клічуць пасля нараджэння. Значыць, і у арабскай версіі гэтых, значыць, людзей, і ён не адзін, як у арыгінале, так сказаць, у Будда-чарыце, гэта мудрэц такі Ашыта, які прадказвае Будду, гэтую будучыню. Але гэта блізняты, значыць, Фацір і Татір. Значыць, яны из тех людей достигли предела в истинном знании. Им уже нібыта по 100 гадоў, значит, на момент нараджэння Будасфа. И определили они, что смерть обоих их наступит, когда исполнится 100 лет со дня их рождения. И произошло твое рождение, когда от этого времени им осталось только 12 дней. Это потом батька рассказывает Будасфу, что когда ты народился, значит, яны. И заплакали они, и плакали долго. Потом засмеялись и смеялись долго. И чаму яны, значит, плакали? Потому что яны усвядомили, что калі нарадзіўся гэты хлопчык, это значит, что им засталося жить уже вельмі недолго. И что яны не змогуць прысутнічаць пры ягоным жыцці, пры ягоным вучэнні. А смяяліся яны, радаваліся за ўсё чалавецтва, што ён все-таки нарадзіўся. І, значыць, абсолютно тое самае падаецца у Будда-чарыце, значыць, в этой вялікай паэме Ашвагошы. Значыць, калі Ашыта кажа, што я вельмі такі гарую з той прычыны, што ўжо надышоў
мой час сыходзіць тады, як нарадзіўся вось гэты хлопчык. То бок это такая дробная дэталь, якая просто вот, ну, запаралельвае адразу два тэксты, паміж якімі сем стагоддзяў. Вот. Просто той факт, што хто б не быў гэты прадказальнік, вось, ён адчувае адначасова скруху і адначасова радасць. Вот, то есть это такі прыгожы элемент, які сапраўды як бы паказвае аўтэнтычнасць этого тэксту. Вось. Але як бы, ну, не толькі дробязі, як бы там галоўныя вот гэтыя факты, там белы слон і так далей. Там галоўнае просто, што там захоўваецца, як я ўжо казаў, буддысцкі дух, вось, у гэтым арабскім тэксце. Вось. А, некаторыя з іх таксама захоўваюцца ў хрысціянскім. Это таксама трэба азначыць, это вельмі важна. Вот, значит, напрыклад, там пишут, что те судьи, которых я не одобряю и от которых прошу меня избавить, это твоя страсть, твой гнев и твоя ревность. Вот это класычнае, так сказать, опісанне так званых трох клешаў альбо зацемненняў мыслей, вось, пра якія мы можам чытаць у палійскіх сутрах, так сказать, з першого другого стагоддзя прыблізна і ранейшых. Вось. А таксама неразумные считают то дело, которое есть нечто, за ничто, и считают то дело, которое есть ничто, за нечто. Вот. Гэта фактычна, ну, літаральная амаль цытата з Хамапады, вось, што хто істотнае лічыць істотным, а неістотнае неістотным, вось, то это сказаць правільна бачыць рэчы. Вот. Я ўжо не памятаю там дакладную цытату, вось, але таксама это наўпрост фактычна адсылае да буддавых слоў. Вось. І вось, значыць, ну там рассказывается яшчэ пра я звярну такую увагу, значыць, рассказывается пра то, як Будасв быў спачувальны, значыць, наколькі ён быў спагадлівы, вось, што яму, так сказаць, прапанавалі ў якасці там такого выпрабавання, каб яго, так сказать, ну, зноў, каб зрабіць для яго прывабным, так сказать, гэтыя всякія свецкія рэчы, значит, яму прапанавалі там забіць авечку. Вот. А ён замест авечкі, значит, каб, ну, замітаваць, нібыта ён забівае авечку, насамрэч сам парэзаў сабе левую руку. Вот. Такая дэталь, яе я не сустрэў у буддыйскіх аповедах, можа быць, гэта, так сказаць, крэатыў ўжо чыста арабскі, пазнейшы, вось, але гэта, ну, такое вельмі красамоўная дэталь, яна мне спадабалася, таму што я фактычна згадаў, як я стаў вегетарыянцам, вось, такім вегана-вегетарыянцам, можна сказаць. Вот. Акурат пасля гісторыі з забіццём авечкі. Вот. Ну, авечка это сімбаль у нас усіх, так сказаць, в хрысціянстве таксама, значит, чагосьці такого вельмі нявіннага, так, агнец Божий. Вось, это самае. І памятаеце, была такая акцыя беларускіх, значит, мастакоў, акцыяністаў, значит, перформераў, так, у Польшчы, недзе перад Асвенцімам, здаецца, яны там стаялі і штосьці там крычалі, выкрыквалі, вот, нейкія паўголыя, я ўжо не памятаю дакладна, вот, іх там потым усіх пазатрымлівалі, але апошнім момантам, што яны там паспелі зрабіць, это просто яны там прыцягнулі эту нейкую авечку і забілі. Ну, вот, типа ножом зарезали. Вот. Ну и одним словом, я про это читал, мне это все было абсолютно как бы дико, вот, але я не фанат этих всех мастацтваў дзеля мастацтваў. І, значыць, але як бы потым, калі было інтэрв'ю з гэтымі хлопцамі, яны, значыць, адпавядалі, што кшталту, ну вот, маўляў, вы такія ўсе як бы двудушныя, вам шкада авечкі, што мы забілі падчас мастацкай акцыі. А вось там побач, там мясакамбінат, іх там типа забіваюць там гэтых жывёл, вось, штодня там просто тысячамі, вось, і вы нічога не кажаце. Як бы, таму што это, маўляў, схавана, так сказаць, ад вачэй. Вось. І я, так бы так сказаць, быў вымушаны прызнаць пэўную рацыю за гэтым аргументам, вот, не за гэтым учынкам, вядома, вот, але за вось гэтым вот такім вот пафасам, так, які ў гэтым усім быў і
Як бы сапраўды, як бы, ну, можна сказаць, што вот забіццё этой авечкі беднай на мяне даволі так паўплывала. Я просто вырашыў, што просто, ну, я не хачу быць надалей адрасатам вось такіх вот акцый. Каб нават калі нехта мяне ў чымсьці збіраецца там пераконваць з дапамогай вось такіх вот рэчаў, то я як бы не хацеў бы быць адным з тых, хто сапраўды вось так вот будзе публічна абурацца, а пры гэтым працягваць жыць такім чынам, як дагэтуль. Вось. І я не памятаю ўжо насамрэч, калі гэта было. Вось, это было яшчэ там, я думаю, да будызму, вот, але я як бы мушу гэтым прызнаць хоцькі-няхоцькі, што сучаснае мастацтва часам мае уплыў, значыць, і наступствы. Вот. Ну і наогул я нічого не маю супраць акцыянізму самого па сабе. Я толькі, так сказаць, з перасцярогай стаўлюся да забіцця жывых істот, так сказаць, на камеру і гэтак далей. Вось. Таму вось мне это просто прабачце, это для того, каб, может быть, вы адпачылі крышку, это самае, просто згадалась эта гісторыя падчас чытання арабскай версіі, значыць, Белаўхара і Будасфа. Вось, дарэчы, Белаўхар. Дзе ён з'явіўся? Таму што як бы ў жыццяпісах Будды ну няма такога, няма ніякага настаўніка ў яго. Так? Усім вядома, што Будда это якраз той, які да ўсяго дайшоў сам, вось, нікому нічым не абавязаны, ён так пра сябе і кажа у Дхамападзе, вось, значыць, што як бы я пераможца над пераможцам, і кшталту там это самае, дзе ты бачыш роўнага мне. Вот. Але ў гэтай гісторыі ўсё зусім не так. Таму што у Будасфа ёсць настаўнік. Вось, настаўнік Белаўхар. Значыць, паводле арабскай версіі, и дошла весть о нем до одного мужа из отшельников, из жителей Серендиба, имя которому было Белаухар. Фу, Серендип, ребята, ну мы ведаем все про Серендип, уже з мінулага разу. Серендип гэта наш любимый Цейлон, так сказать. Такая вось буддыйская Мекка. Вот, калі так можна выказацца. Значыць, мне асабіста цяжка сказаць, адкуль узяўся як бы, ну, сам па сабе гэты Варлаам Белаўхар, вось, але яшчэ адзін святы, які, так сказаць, у пары з Ясафатам, як Холмс і Вотсон, так сказаць, неадлучныя, непадзельныя, вось, тым часам, як у буддыйскай гісторыі, так сказаць, у жыццяпісе такого няма персонажа. Вот. Але я все-таки думаю, што гэта той самы пустэльнік, аскет, якога Будда сустрэў падчас, так сказать, чацвёртага этого выезду, калі, значыць, ён спачатку сустрэў там хворага старога мёртвага, так, а потым, значыць, сустрэў аскета. Вось. І гэты аскет, так сказаць, ён, так сказаць, сказаў, што кшталту вось ёсць кшталту шлях да вызвалення ад гэтага ўсяго, і Будда, тады паглядзеўшы на яго, таксама сам захацеў стаць аскетам, вось, і сысці. Думаю, што так. Вось, думаю, што так. Іншая прычына, чаму, значыць, спатрэбіўся такі персанаж, ну, это, напэўна, для того, каб просто, ну, аповесць сама па сабе была як бы цікавейшай. Вот. Таму што калі яна мела нейкія такія задачы, як бы, ну, навучальныя, кшталту, я не ведаю, ну, празелітычна я не хочу казаць, але просто, ну, калі яна выкарыстоўвалася ў якасці дапаможніка па буддызме, то вельмі, як бы, так сказаць, ну, карысна, калі яна была па форме дыялогу. Вось. А з кім, так сказаць, весці дыялог? Вось, калі няма, так сказаць, спарринг-партнёра. Вот. І, значыць, з'явіўся гэты Белаўхар Варлаам, значыць, які ўжо, так сказаць, валодае ўсёй этой мудрасцю, такі вось, як бы, гуру, вось, і які, значыць, настаўляе Будасфа у, так сказаць, асновах правільнай веры. Вось. У арабскай версіі гэта як бы правільная вера, ну, это хутчэй за ўсё як іслам, это ідзе як пераклад слова дхарма. Вось. Ну, у хрысціянскай версіі это натуральна хрысціянская вера. Вось. Ну, і, значыць, але пры гэтым, што цікава, пры гэтым, нягледзячы на тое, што, значыць, Белаўхар у арабскай версіі прыносіць Будасфу з сабою, значыць, кнігі, вось, паводле якіх ён будзе яго навучаць, то
У хрысціянскай версіі, наколькі я памятаю, ён кніг ніякіх не прыносіць, а просто адразу там сыпе цытатамі з галавы з Бібліі і гэты значыць Ясафат ён это все з лёту, так сказаць, запамінае вось і потым сам выдае, так сказаць, прычым з паказаннем месцаў, так сказаць, ну это уже ў пісьмовай форме, з паказаннем месцаў, значыць, адкуль ён іх цытуе, з якога месца Бібліі святого пісання. Вось такое вот усё вельмі у хрысціянскай версіі вельмі строгае, вот, навукова абгрунтаванае, можна сказаць. Тым часам як у арабскай версіі спасылак няма ніякіх, там яны як бы проста імправізуюць, але згадваюць, што ёсць кнігі, вось на падставе якіх вядзецца вось гэты вось такі дыялог, які мы можам не ведаю з чым параўнаць. Ну і з сакратаўскімі там у сэнсе платонаўскімі дыялогамі. Вот. Сутры таксама ж дыялогі, так, першапачатковыя палійскія, вот. Катэхізіс, так, хрысціянскі. Вот. Ну, гэта па форме больш нагадвае катэхізіс. Чаму? Таму што у катэхізісе заўсёды пытанні задае вучань настаўніку, так? А як вось так? А як вось гэта? Вот. А настаўнік адказвае. Вось. А вось наколькі я памятаю, значыць, у платонаўскіх дыялогах там наадварот, так, там Аелтыка, там Сакрат задае такія пытанні, вось, правакацыйныя сваім вучням. І тое самае адбываецца ў сутрах. Вось, калі вы ведаеце, Будда заўсёды стараецца шляхам такіх наводящих вопросаў, што называецца, значыць, прывесці чалавека да пэўных, так сказаць, высноў, каб ён сам да этого дайшоў. Вось такім чынам вось гэта, мне здаецца, роля якраз того Варлама Белаўхара ў тым, што каб ён быў, так сказаць, найперш як бы спарынг-партнёрам. Вот. Хаця потым ёсць і іншыя такія суразмоўцы у будасфа, у прыватнасці ягоны бацька. Ну это мы, так сказаць, паглядзім далей. Вось. Значыць, вельмі цікавыя яны, прынцыпе, рэчы абмяркоўваюць. Значыць, ну, туды-сюды трапляюцца ідэі, значыць, як буддыйскія, так і такія самыя розныя, самыя агульныя. Напрыклад, ідэя такая, что его воля, чтобы ты делал другому только то, что ты желаешь, чтобы он тебе делал, и не делал бы ему того, что ты желаешь, чтобы он тебе не делал, в этом и есть справедливость. Это вельмі цікавая рэч, тому што яна там 3 разы паўтараецца на працягу арабскай версіі. А наколькі я зразумеў, што в хрысціянскай версіі я так і не знайшоў. Але цікава, што гэтая вось гэта не рабі іншаму таго, чаго не хочаш, каб рабілі табе, гэта думка, якая, ну, адначасова, так сказаць, шмат дзе з'явілася ў гэтым, як бы сказаць, аксіяльным гэтым веку, так званым, так. Вось. І, напрыклад, у Канфуцыя яна дакладна ёсць. Гэтае вот такое простае вызначэнне маралі, да, я не ведаю, консеквенциалистская, по-моему, она называется, то есть як бы з увагі на наступствы не рабі таго, што не хочаш, каб потым рабілася табе. А вось, то бок гэта там прысутнічае. Вот. Не могу сказаць, наколькі это буддыйская думка, думаю, там у буддыстаў і крышку іншая мараль, ну, в сэнсе, па-іншаму абгрунтаваная. Вось, але гэта як адна з такіх простых рэчаў, які вот адразу як бы Белаўхар пачынае будасву расказваць. Вот. Ну, потым ён спрабуе, значыць, вызначыць, значыць, што ну есть, як там цікава тлумачыцца, есть такі выраз предопределение и дела. Предопределение есть то, что непременно и безусловно будет, а дела это повод к тому, что будет. Вот. Ну, это просто чароўна, тому что, ну, як бы на санскрыце карма, вот, это як бы и одно, и другое. Ну, вот. Бо карма само по сабе азначае просто дзеянне, то бок дела. Вот. Але у тым ліку гэтае дзеянне прадвызначае тое, што адбудзецца пазней, і тое, што вам вяртаецца, як бы, вот, як вынік вашага дзеяння. Вот. І гэта таксама карма, то бок і прадвызначэнне это карма. Вось тут вельмі хораша раскладзена, як бы, значит, на гэтае слово раскладзена на такую пару предопределение і дела. Вось, у арабскім тэксце. Ну і гэтак далей. Ну, такія тыповыя, значыць, рэчы, якія, так сказаць, называе Варлаам Белаўхар, дакладней у якасці, значыць, такіх галоўных ворагаў
человека, да, такие как жадность и гнев, зависть и злоба, ревность и похоть, сварливость, лицемерие, так, это все типовые такие перешкоды на шляху до удосконаления и раптовность. Сонливость. Сонливость больше всего производит лени и внедряет тупость. Ось тобі і на. Тут такие как бы великие, значит, смяротныя, можна сказаць, грахі, от, кажучы, так сказать, хрысціянскай мовай. І тут раптоўна з'яўляецца сонливость. Адкуль, значит, яна раптоўна, значит, эта сонливость ёсць. Вот. Ну, хто першы угадае, атрымае прыз. А вот сонливость — это одна з перашкод на ўдасканаленні, так сказать, на манаскае сцяжэнне. Потому что калі вы медытуеце, вот, то сонливость — это няздольнасць, так сказать, трымацца. Вось. Яна, як бы, кожны, хто медытаваў, это ведае, вось, і пра гэта згадвае яшчэ Будда у Маджхіма Нікаі, значит, у одной из сутраў, ну, калі можна сказаць, Будда згадвае, прынамсі, яму прыпісваюць, вот, што як бы это адна з перашкод на шляху да ўдасканалення мыслі. Вось, калі не здольны, так сказаць, правильно, як сказаць, ну, сябе наладзіць, так сказаць, бракуе вось гэтага імпэту, вось, і чалавек санлівы, адным словам, гэта гэта паказвае, што сапраўды это лянота. Але лянота якая? Не цялесная лянота. Это натуральна быць стомлены, калі это самае, это не лянота, это лянота мыслі. Ось. Калі вы засынаеце падчас медытацыі, што я, напрыклад, раблю рэгулярна, прашу прабачэння, это значыць, што вашыя мыслі, сябры, недасканалыя, і што вам трэба над ёй яшчэ працаваць і працаваць. Вот. Дарэчы, сёння будзе медытацыя о 6 гадзіне, о 6 гадзіне па Празе, Варшаве, о 7 па Менску. Вось. Можете долучацца, можем разом поспать, что называется. Вось. Так. Ну, наконт сну, так. Скажи мне, что более всего похоже на мир сей? Сны спящего. Вось. Гэты свет варта ўспрымаць як сны. Ну, это таксама чысты буддызм. Это фактычна дыямантавая сутра. Адна, значит, самых папулярных і першых, напэўна, найстарэйшых махаянавых сутраў, якая ўзнікла. То бок, бачым, што там гэтыя все ідэі як бы ёсць. Значит, да, я не ведаю, можна цытаваць бясконца. Дарэчы, хацеў наконт дыялогу яшчэ сказаць, што буддазм, ён такі цяжкі суразмоўца, ён вельмі такі дапытлівы. Калі параўнаць з хрысціянскай версіяй, там, значит, Йосафат, он такі ўсяму верыць. Вот яму Варлаам сказаў, што так яно і ёсць, падмацаваў цытатай, значит, святого пісання, і Йосафат такі: ну так, так, так. Вот. А буддазм такі, он такі вот дапытлівы, вот, типа, а як ты сцвярджаеш, што вот так яно можа быць, калі вот яно можа быць і не так. Вот. То бок, як бы, больш такая дынамічная в этом сэнсе, да, арабская версія атрымліваецца. Вот. Значит, зноў жа, 3 врага: дурное намерение, дурное слово, дурное дело. Значит, гэта непасрэдна адсылае да васьмічасткавай сцяжыны. Там наадварот, там існуе як бы адны першыя, фактычна першыя ступені. Это слушны намер, слушная мова, слушныя ўчынкі. Вось. Значит, не будем тут разбирать это все, как бы восьмичастковая сцяжына, это можно как бы выгуглить, Noble Eightfold Path. Я думаю, это все здольныя зрабіць, як это все там тлумачыцца, але просто хочу звярнуць увагу на той факт, что просто у гісторыі пра Белаўхара і Будасва яно прысутнае, як бы імпліцытна, все гэтыя адсылы, вся гэтая буддыйская дактрына. Вось. Значит, Белаўхар падбухторвае будасва, гэтак жа, як бы, ва ўсіх, значит, сыходзіць, кідаць гэты свет, таму што нічога не варты, карацей, сыходзім у пустэльню, вось. Там будзем жыць проста як нармальныя людзі, так сказаць, ні пра што не дбаць, ну, вось, запасаў ніякіх не рабіць. Вот, значит, гениальная экономичная фактично думка выказывается, что довольство состоит в незначительности потребностей в благах мира сего. Вось. Это просто зноў жа, я ў свой час займаўся, кажуць, какой-то буддыйскай эканомікай, цытату не здолеў знайсці, ну, але это таксама просто фактычна наўпроставая цытата з буддыйскіх тэкстаў. Вось. Просто уже так как бы асацыяцый
даволі шмат, і вы ведаеце, напэўна, што даволі часта як бы не ўдаецца адшукаць, адкуль якая прыйшла, але як бы недзе там яно все это ёсць. Вот. А, Белаўхар, што цікава, ён як бы з Серендыбу паходзіць, значыць, на з Цейлону, але, значыць, як бы ён прыходзіць перапрануты, каб яго пусцілі ў палац. Вось. А там, дзе ён як бы монах пустэльнік, ён, так сказаць, ну, это так званы гімнасафіст. Вось. Голы мудрэц. Мы пра іх яшчэ будзем наступным разам размаўляць. Вот. Дык это значыць, што ён ходзіць толькі ў такой вот, значыць, хустачцы, на бедранай павязцы, фактычна, якая прыкрывае там ягоныя тыя месцы, так, сарамачэнне называемае. Вот. І што цікава, там такая дэталь у арабскім тэксце. Значыць, Будасф просіць яго, этого Белаўхара, каб ён яму пакінуў гэтую сваю хустку, так сказать, на памяць, бо Белаўхар пасля таго, як ён навучае, ён збіраецца сыходзіць з гэтай краіны ці з горада Капілавашту Шавілабата. Вот. І, значыць, просіць, каб ён яму пакінуў гэтую хустку. Вот. Ну и, значит, и он покидает, и вот что робит, значит, Будасов. И когда наставала ночь, и все кругом его спали, он снимал свои платья и надевал этот платок, и в нем спокойно молился до утра. Вот. Ось такі элемент вытанчанага фетышызму, значыць, калі вучань, значыць, нейкі прадмет памятны свайго гуру, так сказать, выкарыстоўвае падчас медытацыі. Даволі такі дзіўны. Ну, але гэта ўсё працягваецца недоўга, вся эта ідылія пасля сыхода Белаўхара, таму што даведваецца, значыць, бацька пра гэта ўсё, цар, так? Ну, ён такі дзядзька канфліктны, Джанайсар у арабскай версіі. Вот. Дарэчы, ён такі крышачку канфліктны ў арабскай версіі, больш канфліктны, чым у будысцкіх тэкстах, так, у жыццяпісах Буды. А ў хрысціянскай версіі ён яшчэ больш канфліктны. Вось. То бок, я патлумачу потым, у чым розніца. Дык вось, значыць, ён у рамцы таго, каб Будасф ты не думаў пра всякія там несветскія рэчы духоўныя, значыць, выганяе са сваёй краіны ўсіх гэтых пустэльнікаў, монахаў, такіх як Белаўхар. Таму ён фактычна і сыходзіць. Вот. І, значыць, спярша ён, так сказаць, спрабуе проста, ну, іх пераканаць такімі рацыянальнымі аргументамі, што вот вы проста людзям дурыце галаву, кшталту, адводзіце іх ад гэтага свету, вот, і нібыта там абяцаеце нейкі невядома што, кшталту там нейкае, ну, не пасмяротнае жыццё, а тут наступнае жыццё, яны заўсёды гавораць пра наступнае будучае жыццё, вось так. Вот. То бок такі кампраміс паміж буддыйскай рэінкарнацыяй і хрысціянскім раем такім. Вот, кшталту абяцаеце невядома што, вот, а людзі павінны, так сказаць, засяродзіцца на гэтым зямным жыцці. Ну, як бы ёсць в гэтым пэўная рацыя, але што яны кажуць? Што кажуць яму, так сказаць, монахі? Што, маўляў, ты вось гэта ўсё кажаш не шчыра, насамрэч, дарагі цар, так сказаць. Сапраўдная твоя мэта – это дабы не пресеклось твоё богатство, добываемое імі. Бо калі, як бы, ну, сапраўды людзі сыдуць, як бы, у манаства, все будуць жыць, так сказаць, у пустэльні, паводле прыкладу гэтых пустэльнікаў, то як бы фактычна гаспадарка пачне занепадаць, і тады цар з чаго ён будзе жыць, так, тэарэтычна. Вот. И, значит, цель твоя в отношении к ним, значит, к людям, это удовлетворение твоей страсти. То бок ты не дбаешь про людей насамрэч, што, маўляў, вот вы падаеце ім дурны прыклад. Не, ты дбаеш сам пра сябе найперш. Вось. І гэта, я кажу, такая як бы рэвалюцыйная рэч, таму што фактычна, ну, калі Белаўхар яшчэ апісвае тую ж самую сангху, ён кажа, што вот нет надо мной никого из моих товарищей и нет никого ниже меня. То бок, як бы у іх там поўная роўнасць пануе у сангзе. Вось, ідэальнай, так сказаць. Ну, у сангзе маецца на ўвазе ў манаскім таварыстве. Вот, я так уже называю па-будыску сангха. Вось, як бы няма абсалютна нікога, хто быў бы вышэй, хто быў бы ніжэй. Вот. То бок ніякай іерархіі, а гэта як бы, ну, аснова дзяржаўнага, так сказаць, ладу. Вот. Ну, таксама, значыць, як это ўжо потым Будасф ад іх пераймае, таксама свайму бацьку кажа: «И разве царство и мир сей могут существовать без рабства? И рабство без унижения? И разве унижение не сопровождается всегда страхом? И разве страх может быть свободным от ненависти? И разве ты не видишь, что царство есть ненависть, и что Бог не повелевает людям ненавидеть друг друга?»
Вось такі вот, так сказать, удар просто под дых. Это просто тое, што называецца пазней, так сказать, буддысцкі анархізм. Вось, значыць, крытыка, ну, фактычна і самому Будду, як бы адмаўленне не проста як бы не толькі там дзяржавы, а просто як бы сістэмы там гаспадарчых адносін у тым ліку, а просто як бы адмаўленне грамадства як такого. Это вельмі вельмі такі, сказаць, рэзкі і небяспечны крок, які просто на той момант быў чымсьці абсалютна як бы, ну, незразумелым, рэвалюцыйным, шакавальным, да. Вось, значыць, а, у хрысціянскай версіі гэта таксама ёсць. Я потым, напэўна, да гэтага яшчэ вярнусь. А можа быць, варта і цяпер ужо прачытаць тыя ж самыя аргументы, фактычна, калі яны ідуць паралельна, значыць, паралельна арабскай. Это палітычны складнік, так, вучэння. М, Зараз знайду. Прабачце. А, Знайду ці не знайду? Ну, ясно. Вот, адным словам, даволі такое даволі рэзкая развага. Я потым адразу раскажу, што здарылася, значыць, з гэтымі монахамі. Дык вот, паводле грэцкай версіі, там, хрысціянскай, да, і стараславянскай, якая была вядомая, яны, значыць, гавораць вось што. Этому цару, значит, кажут монахи, значит, если тебе так хочется, чтобы все наслаждались жизненными благами, то почему же ты не даешь возможности жить другим в богатстве и роскоши, а большинство терпит крайнюю бедность? Ты же стараешься только о том, чтобы получше откормить свою плоть и этим приготовить обильную пищу для червей. Таким образом, ты находишься в великом заблуждении, царь. Ты боишься, чтобы мы не уговорили некоторых из твоего народа выйти из-под твоей власти и отдаться под покровительство всемогущей руки. Этим самым ты только желаешь иметь в своей власти побольше людей, которые бы доставляли тебе средства для удовлетворения твоего честолюбия, а сами, чтобы поэтому терпели всякие бедствия, представляя тебе все свои выгоды. Вот так вот. Просто вот, як вы думаеце, што адбываецца пасля таго, як вы падобную рэч кажаце цару? Нават цару, які паводле легенды, нібыта гэтай версіі, значыць, бацька будацтва, так. Здараецца тое, што вас жорстка караюць. І ён, так сказать, не проста выганяе ўсіх гэтых пустэльнікаў, монахаў, ён проста, так сказать, рукі-ногі адсякае, там, ну просто жесть. Але вот што паказальна, вот эта вот аўтэнтычнасць чаму цар чаму так абураецца раптоўна, менавіта пасля таго, як яны нападаюць як бы ягоную свецкую ўладу. Ну вот. Не просто так, калі яны там яму пачынаюць нешта расказваць там пра дхарму там ці пра праўдзівую веру, вось, ці пра тое, што варта, так сказать, адмовіцца ад свету і ісці кудысьці жыць там у пустэльню, а менавіта калі яны асабіста, так сказать, пераходзяць на ягоную ўладу, закранаюць ягоныя эканамічныя інтарэсы, як сказаў бы, так сказать, Карл Маркс, напэўна. Вось, тады ён просто не вытрымлівае і ўсіх іх просто карае смерцю. Вот, так што даволі такая аўтэнтычная дэталь. Гэта штосьці, чаго няма у буддыйскіх легендах, то бок это цару прыпісваюць пазнейшыя версіі. Вот, прынамсі, ну, тое, што я ведаю, як бы няма гісторыі. Тым часам у хрысціянстве гэты элемент гэтай гісторыі потым быў выкарыстана как бы гісторыя пра 17 індыйскіх пакутнікаў. Як бы, што вот гэтыя монахі, якія это казалі і былі пакараныя, вось гэтыя вот анархісты-рэвалюцыянеры, вот, хрысціянскія ці ісламахрысціянскія, вот яны, значыць, потым былі як бы таксама прыгадваныя у каталіцкім касцёле, так сказаць, у каталіцкім календары. Так, адным словам, гэта такія моманты, вот адзін з іх, вот гэты палітычны момант, это як бы які захоўваецца як у арабскай версіі, так і у хрысціянскай версіі. Бок відавочна, што ён ім панаваў. Ну, у Візантыі можаце сабе ўявіць, калі ўзнікала, значыць, грэцкая версія, вот, то ён, напэўна, все-таки імпанаваў монахам і духовным асобам, вот, таму што, так сказаць, там улада імператора
была заўсёды, так сказаць, даволі значнай. Вось, ну, але што самае цікавае? Самае цікавае гэта адрозненне ўсё-такі, да? Напэўна, не паралелі, таму што паралеляў там будзе шмат, але даволі шмат адрозненняў. І адно з іх, яно проста ключовае. І проста вот мяне абсалютна пераконвае ў аўтэнтычнасці арабскай версіі, вот, і ў яе звязанасці з будызмам. Таму што апрача Бадхісатвы Есафата, у арабскай версіі аповесці выступае нейкі Албуд. Албудд. Ён выступае не асабіста, натуральна, таму што ён нібыта жыў за 300 гадоў, паводле таго, як там апісваецца, за 300 гадоў да нараджэння будаства, жыў вялікі святы Албуд, які фактычна вось усю гэтую мудрасць, якую Белаўхар пераказвае, ён як бы пакінуў у спадчыну менавіта будаству наступным пакаленням. Называецца вось гэта паварот. У хрысціянскай версіі ніякага Албуда няма, таму што там непасрэдна, і вось гэта галоўны, так сказаць, галоўны момант там, дзе арабы застаюцца, так сказаць, вернымі больш папярэдняй гісторыі, тады як хрысціяне, так сказаць, яе пераначваюць пад сябе, на свой капэл. Значыць, вядома, у хрысціянаў няма патрэбы ні ў якім папярэднім Албуду. Там проста Бог, як бы. Бог это все, і Варлаам это все просто пераказвае як бы адразу ад боскава імя, спасылаючыся час ад часу там на аўтарытэт пісання, вось, з галавы такім цікавым чынам. Вот. А ў арабскай версіі ёсць Албуд. І, значыць, фактычна з гэтага моманту, як толькі ён там згадваецца, а ён згадваецца недзе пасярэдзіне, там, нават крышачку бліжэй да канца, я б сказаў. Ну, прыблізна пасярэдзіне, значыць, арабскай версіі этой кітаба. Значыць, узнікае Албуд з нічога ніякага, і з гэтага моманту пачынаецца фактычна гутарка з будаства з Белаўхарам, ператвараецца фактычна ў гутарку, Белаўхар сыходзіць і ператвараецца ў гутарку з Джанайсарам, з ягоным бацькам. Будас і бацька пачынаюць весці, так сказаць, такую тэалагічную, можна сказаць, дыспутацыю, і фактычна, як бы, ну, сярод іншага, Будас яму, так сказаць, прыгадвае вот і гэтыя моманты, як выгнанне пустэльнікаў, вось і гэтак далей. Значыць, чаму, уласна кажучы, існуе вось гэты Будасв і Албуд адначасова? Тады як нібыта Будасв это павінен быць як бы той самы Будда, які як бы ўсё сваё як бы жыццё, ягонае жыццё перадаецца ў гэтай гісторыі, і раптам у яго нейкі знікае папярэднік Албуд. Ну, я не маю адказу насамрэч на гэтае пытанне, але маю такую версію, што фактычна гэтая гісторыя ўся, хутчэй за ўсё, ну, відавочна паходзіла ўжо ў часы, так сказаць, росквіту Махаяны, то есть пачатку Махаяны. А ў Махаяне адбываецца ў параўнанні з Тэравадай, як бы першапачатковай, значыць, школай, якая выпіраецца на палійскія сутры. Вось, у Махаяне ўзнікае такое змяшчэнне акцэнту з, так сказаць, дасканалага жыцця Будды на жыццё, на папярэднія жыцці Будды і на фігуру не самога Будды прасвятлёнага канчаткова, а на фігуру Бадхісатвы. То бок, Будда рэгулярна называецца Бадхісатвам у джатаках. Фактычна Бадхісатва першапачаткова это такі там духоўны ваяр, да, у адным з перакладаў. Значыць, гэты духоўны ваяр это ён на працягу доўгіх там эонаў і доўгіх жыццяў, перараджэння вось гэтых 84, як там кажуць, вось, то бок бясконцых. Ён там не толькі там нараджаецца там канём і валом, як там пісалі, вось, значыць, Марка Пола, так? Але ён нараджаецца таксама чалавекам у самых розных, так сказаць, іпастасях, так, там, не ведаю, прафесіях, яшчэ дзесьці, это самае, і, значыць, самыя розныя выконвае рэчы. Вось гэтыя гісторыі пра мінулыя нараджэнні Будды, вось гэтыя джатакі, яны сталі вельмі
як бы распаўсюджвацца менавіта з махаянай. І значыць і пастаць бадхісатвы это той, хто як бы не сыходзіць до конца, не з'яўляецца татагатам, то бок як бы прыйшоў у свет, нарадзіўся, як ён там па легендзе, так Будда нараджаецца, кажа: о, амаль адразу там нібыта яшчэ малы, ён сказаў, гэта нараджэнне апошняе, вось я больш нараджацца не буду, я ў гэтым жыцці пляную дасягнуць дасканаласці, нірваны, так сказаць, сысці з самсары, вот, і больш не вяртацца. І вось татагат это той, хто як бы добра сышоў, так званы, да, то есть, ну, па некаторых перакладах той, хто добра прыходзіць і добра сыходзіць, то бок як бы значыць сышоў у добрае, да? Так сказать, у лепшае са свету. І значыць дык вось бадхісатва это наадварот той, хто вяртаецца. Это не той, хто як бы зыходзіць і пайшоў, а той, хто вяртаецца дзеля таго, каб несупынна, значыць, ратаваць ад пакутаў усе жывыя істоты. Вот. Это тыповая просто пастулат махаянавага буддызму. Тады як бы традыцыйна для тэравады і для старэйшых школаў бадхісатва это просто Будда, які яшчэ не дасягнуў узроўню Будды, Будда папярэдніх перараджэнняў, дык тут для махаяністаў, паслядоўнікаў махаяны бадхісатва робіцца фактычна лезь не вяршыняй, як бы яшчэ большым як бы нібыта за Будду. Будда это цудоўна, там, што ён быў, дасягнуў, паказаў нам прыклад, так, быў адзін Будда, там іх будзе шмат, там будзе яшчэ наступны, там Майтрэя, там і так далей. Все это цудоўна. Вось. А вось бадхісатва это просто чалавек, які фактычна ахвяруе просто вот нірванай, значит, дае абяцанне такое дзеля іншых, для того, каб ратаваць іншых. Якім чынам ён іх ратуе? Ён збольшага тым, што тлумачыць ім Будда-дхарму. Значит, просто, але часам не толькі. Ён просто са спачування да іх просто робіць самыя неверагодныя рэчы, там подзвігі, цуды і гэтак далей. Вось, дык вось гэты вось маральны пафас махаяны, ён палягае менавіта ў гэтым. Вельмі ён па часе, так сказаць, супадае фактычна са з'яўленнем хрысціянства. Вот. І гэта як бы ёсць розныя тлумачэнні ўзнікнення махаяны, дзе адкуль яна пайшла. Вось. Значыць, это вельмі складаная тэма, якую мы не будзем закранаць. Вось. Тым не менш, як бы мне здаецца, што вось гэтае падваенне на буддасва і Будду, Будда, яно вось адлюстроўвае менавіта гэты пералом у развіцці буддызму з тэравады у махаяну. Вось. То бок, як бы, да, праз 300 гадоў пасля Ал-Будда з'яўляецца буддасва. Вось. Ну, але да, ёсць там у тэксце моманты, якія пра гэта гавораць. Там такая цікавая прыпавесць пра птушку, нейкая птушка-анка, якая з'ядае, значыць, цела Ал-Будда. Вот. І там, значыць, і хтосьці з'ядае вушы, нібыта, і пачынае, дзякуючы гэтаму, чуць галасы бедных і людзей, там, пакутнікаў, усіх, хто, так сказаць, терпіць. І гэта, ну, таксама это ў арабскім тэксце прысутна, это фактычна непасрэдны адсыл да бадхісатвы Авалокітэшвары. Авалокітэшвара это той, хто чуе просто гора свету, так, это ўсе няшчасці, это той, які выяўляецца з доўгімі мочкамі, так сказаць, вушэй. Той жа Будда таксама так выяўляецца. Это не таму, што там ён носіць цяжкія навушніцы, а таму, што гэтым паводле кананічнага, так сказаць, мастацтва хочуць падкрэсліць ягоную уважлівасць да пакутаў усяго свету. Вось. Такім чынам, як я сказаў, далейшая ідзе гэта спрэчка буддасва з ягоным бацькам Джанайсарам. Значыць, Джанайсар, фактычна эта спрэчка, это такое спаборніцтва, хто з іх дваіх ці двух, значыць, лепшы буддыст. Вот. Таму што буддаст яму закідае этому бацьку, што вот, маўляў, зноў жа, апрача вось гэтых аргументаў чыста палітычнага пляну, вось, ты просто як бы, ну, залішне дбаеш пра свецкае, вось, не дбаеш, так сказаць, пра вызваленне сваё, вось, самсары, ну, калі па-буддыску казаць, вот, пра ўратаванне. Значыць, але Джанайсар атрымлівае магчымасць апраўдацца. І гэтага таксама няма ў хрысціянскім тэксце, таму што там няма Аль-Будда.
Таму што там няма чым аргументаваць. Вот. А Джанайсар аргументуе тым, што значыць, ён паходзіць з роду, значыць, чые, так сказаць, продкі, дзяды, прадзеды, прапрадзеды, значыць, яшчэ, так сказаць, ведалі самога Будду. Так? И, значит, а, и я поистине действую в этом согласно установленному взгляду и давнешнему преданию из поучений Ал-Будда нашему деду Байсаму, гласящему: «Считай всех детей своими детьми, и престарелых женщин своими матерями, и старых мужчин своими отцами, а мужчин-ровесников и женщин-ровесниц своими братьями и сестрами, и затем оказывая им сообразно с этим почтительность и щедрость, ибо в этом состоит справедливость». Яно гучыць вельмі па-буддыйску, але насамрэч яно крышачку вось тут это крышку ісламізавана. Таму што у буддыйскіх, так сказать, традыцыях не проста дзяцей всех дзецьмі і женщин матерямі, але ўсіх жывых істот трэба лічыць сваімі сваякамі, таму што у коле перараджэнняў усе жывыя істоты непазбежна у вечнасці былі калі-небудзь нашымі маці, ці там нашымі, не ведаю, жонкамі, дзецьмі і так далей. То бок мы ўсе фактычна сваякі, вось, гледзячы буддызму. Вот. Тым не менш, ён спасылаецца Джанайсар менавіта на Ал-Будда, што гэта ягоныя, так сказаць, вот, запаветы. Ну і гэтак далей, гэтак далей. Есть, што яшчэ я хацеў сказаць? Так, вось. Ну, калі, напрыклад, это ўжо называется, значит, Албут был рабом Божьим и врачом душ, и действовал он кротостью, и распоряжался с ухищрением, и разные болезни лечил разными лекарствами. Ну, вось гэтая фраза, это просто один, ну, напэўна, з найлепшых доказаў таго, што это у гэтай гісторыі буддыйскія, так сказаць, ногі. Вось, таму што, ну, па-першае, з доктарам сам Будда себе параўноўваў, так, які, значыць, там лечыць стралу, так сказать, дастае. Вот. А по-другое, момант, што, значыць, разныя болезни лечил разными лекарствамі. Гэта вельмі магаянавая тэза, вось, якая, значыць, ну, это называется упая, то бок, як бы, спрытныя сродкі. Вось. Лічыцца, што кожнаму трэба тлумачыць дхарму паводле яго здольнасцяў, паводле здольнасцяў яго разумення. Вот. І, значыць, адпаведна гэтаму трэба выбіраць гэтыя сродкі. Вось, то бок гэта тыя самыя разныя лекарства. Так? Яны як бы згадваюцца як бы фактычна вот літаральна падобным чынам фармулююцца і ў старых буддыйскіх тэкстах, таму што это як бы вось. А ёсць нейкія рэчы абсалютна, ну, такія наадварот, як бы даволі такія прыкольныя кшталту. Там нейкія прыпавесці там пра двух хлопчыкаў, што жылі з маўпамі, так? Вот, не з ваўкамі, як там Маўглі, а з маўпамі, значыць. І з маўпамі нават дзяцей завялі, так? И, значит, и ласкались к ним их самки, пока они не сошлись с ними. И беременели от них и рожали. Это арабский текст, так, 8 стагоддзя. Вот. Ну і гэтую прыпаведь фактычна апавядае сам Албут, нібыта так рэтраспектыўна, называется мізанабім, калі гісторыя ў гісторыі, так, это всем вядома, так сказаць, з Шахразады, з Гамлета і гэтак далей. Вось. Дык вот, калі Албут апавядае гэтую гісторыю, а там гісторыя якая, што двое братоў, так, яны выхаваныя гэтымі малпамі, а адзін потым вырашае вярнуцца да людзей, вот, а другі застаецца. Вось, таму што яму бліжэй, так сказаць, свае, так сказаць, дзеці і ўсё, як бы застаецца клапаціцца пра іх. Вот. І Албут, значыць, дае рацыю, як бы за ім, да, прызнае рацыю за ім, за гэтым другім. Вось, кажучы, што тела обезьян ближе к телам людей и более похожи на них, чем тела твоего народа, с которым ты связан своим духом, у которого нет благодати, иначе как под условием унижения тела. Это, ну, калі гэта адпаведны як бы правільны пераклад, то это просто, ну, фантастычна гучыць. Я не ведаю, ці сэр Чарльз Дарвин чытаў што-небудзь падобнае. Я думаю, што не, але просто тады не было этого як бы перакладу на той момант. Але як бы, ну, все вось гэта індыйскія гісторыі пра Ханумана, там, я не ведаю, потым тое, што Кіплінг апрацоўваў, так, яно як бы
паходзіць вот з гэтага зусім як бы іншага стаўлення да жывых істот і зразумення вось гэтага агульнай прыроды Будды, то што называецца так жывёла і з іншымі жывымі істотамі. То бок як бы ну фантастычныя там рэчы можна пазнаходзіць у гэтай арабскай версіі. Я ўсім рэкамендую. Я недзе знайшоў на інтэрнэце вось напэўна на расійскай вот этой вот бібліятэцы акадэміі навук недзе там вось у PDF-цы выданне 47-го года. Я думаю, што можна калі нехта хоча, можа пашукаць яшчэ па антыкварыятах дзе-небудзь знойдзе там у Беларусі там ці ў Расіі. Вот. Ну, зноў жа элемент того, что, значит, царь примусил, выбрал 4000 девушек из красивейших лицом и телом, заменил ими его слуг и стражников. Это уже згадывал Марко Поло. Вось. Тое самае в Будда Чаріті читаем, сапраўды, як бы так і было. Вот. І, значит, паводле арабскай версіі таксама розніца з хрысціянскай, што ўсё-такі у буддаства з'явіўся сын. Вот, потому что женщина пришла к нему в ночь своей чистоты, и он спал с ней, и она зачала от него мальчика, а он на утро раскаялся. Ось, ну, буддас. Вот. Але тым не менш, як бы ён ну, спакусіўся, так сказать, да? Стаў бацькам, як і сам Гаутама. Вось. Але, значыць, у хрысціянскай версіі няма этого. Вось. У хрысціянскай версіі ўжо не спакушаецца. Вось. Хаця там жанчыны яго, так сказать, абляпляюць з усіх бакоў, але ён, так сказать, больш такі свядомы. Значыць, да, в христианской версии ось так оно звучит. Напрасно, женщина, ты обратилась ко мне со столь неподходящей просьбой. Хотя я очень забочусь о твоем спасении и о том, чтобы отвлечь тебя от гибельной пропасти, но осквернить свое тело через плотское соединение для меня тяжело и совершенно невозможно, каже Єласаф у християнской версии. Вот. Ну, и она там ему пообещала, нібито, ну, хотела подмануть, типа, пообещала, что я стану христианкой, только, так сказать, вот это самое, давай согрешим разом. Вот. А он отмовляется. Вот. И это мне одразу нагадывает такую историю, значит, про дзеновую такую историю, что дзеновый монах, значит, приходит до некой бабульки там, это самое, жыць там недзе ў лесе, ну, в сэнсе, сам жыве ў лесе, а тут нешта там узімку там прыйшоў, нешта спатрэбілася, типа яе пераначаваць. Вот. А тут, значит, з'яўляецца нейкая маладая дзяўчына, это бабульчына, не ведаю, ці то племянніца, ці то ўнучка, ці то яшчэ хто, і пачынае, значит, абцяжарваць этого монаха дзеновага, вот, японскага ці кітайскага, уже не помню. Вось, маўляў, это самае. Давай разом пераспім. Вот. І ён, значит, вот падобным чынам аргументуе. Значит, скажа, что я як бы, не буду парушаць сваіх, сказать, абяцанняў, сваіх клятваў. Вот, дзеля того, прабач, я монах, там, все дзелы, я там дасягнуў неверагоднага ўзроўню. Вот. Ну, наступнай раніцы, так сказать, бабулька даведваецца пра гэтую гісторыю, значит, ад унучкі там ці ад каго, і просто і выганяе яго як бы нафиг. Кажа, ідзі, не будзеш ты тут мяне начаваць, не буду я тебе карміць, там, сам, бо ніякіх заслуг у гэтым няма. Ён такі, а што такое, чым справа? Кажа, ну ты ж типа буддыст, дзе твоё спачуванне, як бы з жанчынай, яна такой дробязі ад цябе хацела, як просто как бы пераспаць з ёю, а ты просто буддыст яшчэ называецца, типа, пайшоў вон. Вот такі дзенавы анекдот. Ну, як бы няма межам спачуванню, але, так сказать, формы ягонага выяўлення могуць быць самымі рознымі. Вот. Значыць, то бок арабская версія, она такая нашым і вашым крышачку. То бок, як бы сапраўды буддас саграшыў, значит, это самае зацяжарыла жанчына. Вот, але потым ён пачынае натуральна каяцца. Вось. Як это выглядае? Лежал простертым на земле, молясь, его дух был исхищен, а тело оставлено простертым. И он видел, что Белаухар и нагруженный, это еще один такой пустыльник, пришли к нему. И увели они его, и привели его в рай. Вот. То есть
як бы пасля сэксу вот частка гэтага пакаяння атрымліваецца, это з'яўляецца вось такі медытатыўны фактычна стан, у якім яму адкрываюцца розныя такія відзежы, самыя такія цікавыя. Вось нагружаны там адзін з гэтых пустэльнікаў, які нёс на сабе цела кагосьці са сваіх сяброў, таксама таварышаў. Вот таму ён там ёсць. Значыць, і атрымліваецца што? Што значит, ён трапляе як бы ў рай, так? Э, Это ягонае відовішча, што з'яўляецца Белаўхар, з'яўляюцца там іншыя пустэльнікі і проста заводзяць яго ў рай. Ну, вось такі ў транс ён упадае пасля гэтага. Вот. А, Гэты транс ёсць і ў хрысціянскай версіі. Хаця ў хрысціянскай версіі ніякага граху не адбылося. Вот. Але спробы спакушэння адбываюцца. А, Ой, не ведаю, там нешта адбылося цікавае на Ютубе. Ну, будем спадзявацца, што трансляцыя ідзе. Вот, значыць, што хацеў сказаць. Э, Так, нібыта яна працягваецца. Ну, мяне проста перыядычна тэлефон робіць нейкія такія цікавыя рэчы. Вот, значыць, прачытаю вам паводле хрысціянскай версіі апісанне вот этого трансу і гэтага раю, у якое трапляе Иосафат. Впав в забытие, он видит себя в обществе каких-то необыкновенных существ, в местах, которых он никогда не видел. Именно в какой-то большой равнине, украшенной прекрасными душистыми цветами, различными деревьями, отягощенными неизвестными ему чудесными плодами, прекрасными и очень соблазнительными на вид. Листья деревьев весело шумели под веянием тихого ветерка, распространяя приятный аромат. Тут же стояли троны из чистого золота, украшенные драгоценными камнями, от которых исходил чудный блеск, и ложе, покрытое покровом, краса которого невыразима словом. Текущие светлые воды услаждали взор. По этой чудной прекрасной равнине те необыкновенные существа вели его по направлению к великолепному городу с блистающими золотыми стенами, которые оканчивались неприступными зубцами из такого камня, какого никто никогда не видел. Под небом голубым есть город золотой. О, как выразить всю красоту, весь блеск этого города. Свет солнечных лучей ярко освещал улицы города, по которым бодро шли войска, сами представляющие из себя свет, поющие песни, неслыханные ухом смертного. Вось гэта паводле хрысціянскай версіі тое бачанне раю, значыць, якое з'яўляецца Иосафату. То бок это той Божы град, да, пра які пісаў Аўгустын, і фактычна нейкія там войскі, ну хутчэй за ўсё анёлаў, да, якія так ззяюць. Вот. І значыць, гэта хрысціянскае, тыпова хрысціянскае бачанне раю і відаць тыпова такое ўжо позняе як бы ну цывілізацыйнае, таму што это менавіта горад. Да? Сапраўды горад там нават вуліцы там як бы згадваюцца. Вось Иосафат называе сябе значит гражданином виденного им города, построенного не людьми, но Господом. Вось Варлаам себе значит прадказвае, кажа, што в этом большом прекрасном городе мне предстоит жить на самой главной улице, озаряемой неизреченным светом. То есть, как бы уяўляеце сабе відовішча. Ну, вось цяпер адбываюцца алімпійскія гульні, значит, у Парыжы. Париж это город святла, Cité de la Lumière, Ville de la Lumière, я не ведаю, як правильно по-французску сказаць. І, значыць, такім чынам вось гэта як бы хрысціянскае бачанне раю даволі цікавае. Буддыйскае бачанне раю, яно як бы іншае, яно чыста аграрнае, можна сказаць. Там просто вот такія сады збольшага, вось там самыя тыя дрэвы, там галоўнае што там пляскатая зямля павінна быць, не павінна быць пагоркаў. Вот чамусьці у буддыйскім раі у Тушыта не павінна быць пагоркаў. Але што да зіхцення, то вот в хрысціянскім раі там это золото забяспечвае зіхцення, а вот у буддыйскім это збольшага каштоўныя камяні. Вось. Так што вось такое значит відовішча з'яўляецца. Вот. А у арабскай версіі оно не настолькі падрабязна в прынцыпе апісваецца. Там крышачку мізагініі, значыць ён думае пра жанчын.
і фактычна ён паўтарае некаторыя буддысцкія практыкаванні, такія як раілі буддысцкім монахам, фактычна як бы уяўляць сабе жанчыну, чым яна ёсць, як бы наколькі это такая вот істота насамрэч, як бы ну, одним словом, он коли медитовал, то, значит, вот что он себе уявлял, что потом все эти женщины до последней были изображены для него с того самого времени, когда каждая из них была каплей в утробе матери, до того времени, когда она превратится в труп в могиле, во всех состояниях нечистоты, в которых она находилась или будет находиться, от грязи или ежемесячных, или седины, или старости, или болезни, или дряхлости. И был показан ему всякий обман и разврат их, прошедший и будущий, всякая беременность и роды. Вось такое жахлівае, так сказаць, дасье на ўсіх жанчын просто вот у момант, так сказаць, трансу пасля гэтага граху бачыць будазв, так. Вот. Ясафат бачыць рай, а будазв бачыць наадварот вось гэтыя рэчы. Што адбываецца далей? Потом они возвратили его дух телу, вось, і ён можна было сказаць быў як быццам як бы ну фактычна як мёртвы ў гэтым трансе, да? Потому что вось гэтыя жанчыны, они видели его тело повергнутым ниц всю ночь, не шевелился ни один член его, и не возвращалось к нему дыхание. Вось. І яны уже пачалі яго аплакваць як мёртвага. Вот. У арабской версии, так? Но он встал на ноги, еще более совершенный телом и ликом, чем был прежде, и лицо его сияло светом. То есть фактычна адбываецца такое маленечкае воскресенне. Вот. Але як бы у хрысціянскай версіі мы таксама, вядома, этого не знойдзем. Вот. Ну, не знойдзем мы з простай прычыны, што воскресенне як бы это справа Хрыста. Вось тым часам як усяго толькі святы ці там препадобны, ён фактычна як бы не можа нічого падобнага як бы перажыць. Вядома, у арабскай версіі, у буддыйскай таксама не вядзецца ні пра якое воскресенне, але ёсць такі як бы намёк, да, на это вот перараджэнне, натуральна духоўнае перараджэнне. Вот, што ён як быццам мёртвы, але потым, так сказаць, воскрешаецца. Ну і потым пасля вось гэтага ўсяго, значыць, будазв сыходзіць з палаца, дае значыць нейкія навучанні, вот, заміраецца ён з бацькам, вось, что он там кажет? Значит, уготовьте себе запасы на том свете добрыми делами, пребывайте твердо в этой славной бедности и соблюдайте заповеди вам данные, берегите души свои, чтобы они не склонялись к благам мира сего, к еде мяса, к питью вина, к похоти к женщинам, берегитесь ярости и гнева, лжи, ненависти друг к другу, не делайте никому того, чем вы были бы недовольны, если бы оно вам было сделано. Вось, у чарговы раз нагадвае, вось, сыходзіць, і з ім сыходзяць 30 000 падвижнікаў і падвижніц. Ну, гэта, в прынцыпе, гэтыя лічбы это тыпова для махаянавых сутраў, калі перабольшваецца колькасць паслядоўнікаў Будды, там насамрэч усё было нашмат больш сціпла, так сказаць, але ну як бы няма дзіва, што для того, каб уразіць, так сказаць, людское ўяўленне, так трэба было просто апераваць вось такімі вялікімі лічбамі. Вось, значыць, і тут таксама ў прынцыпе розніца адбываецца, таму што у арабскай версіі просто будазв просто сыходзіць, як і Гаўтама сыходзіць у пустэльню, так сказаць, у аскетызм, можна сказаць. Але тут таксама з чымсьці это звязана, я не ведаю, як это патлумачыць, але ў хрысціянскай версіі блажэнны Іасаф значит, прымае царскую ўладу і становіцца на кароткі момант царом. Значит, там папярэдне, уласна кажучы, памірае ягоны бацька, вот, што у арабскай версіі здараецца ў самым канцы, калі памірае Джанайсар. Вот, і пасля гэтага ўжо як бы будазв сыходзіць. Вот. А тут Иосаф, значит, робится царом. Значит, приняв царскую власть и прибыв в главный город, он водружает на каждой городской башне крест, знамение божественного страдания. Вот. Идольские же храмы и жертвенники он разрушает до основания, не желая оставить ничего, напоминающего о нечестии.
А посреди города воздвигает большой и прекрасный храм Господу Иисусу Христу, в который велит народу приходить большими толпами и воздавать почитание Богу через преклонение пред Святым Крестом. Сам же он, стоя посредине храма, усердно молился. Вот. Ну, то бок ён як бы заводзіў даволі такімі як бы ну методами цэнтралізаванымі, так сказать, заводзіў веру новую. Ну, это абсолютно тыпова было на той момант. Вось той же цар Ашока, да, такі чакраварцін, то што называецца в буддызме, это як бы прасветлены уладар. Вось ён в прынцыпе ну не гвалтоўна, але як бы даволі паслядоўна як бы уводзіў той жа буддызм. Вот тут Іасаф уводзіць хрысціянства. Вот. При гэтым ён, так сказать, не надае ніякага значення свайму царскаму паходжанню, раздае свою маёмасць бедным, так, это самое, понимая, что все люди одинаково имеют своими родоначальниками таких же существ, сотворенных из глины, и что эта глина совершенно одинакового качества и у бедных, и у богатых. Вось. Это в хрысціянстве. Вось. Потым ён, значит, поздней ночью он оставляет к народу письмо, исполненное мудрости и свидетельствующее о великом благочестии писавшего. В нем он предписывает народу, как он должен относиться к Богу, как жить, чтобы угождать ему, как славословить, как благодарить его. Затем завещает народу не избирать себе в цари никого другого, кроме Варахии. Это довольно цікаво, тому що перед тим він сказав, ну ви вже достатково мудрые і можете собі обрати кого хочете самі. Вот. Значит, это в христианской версии. Это он доказал, или потом передумал, написал лист, сказал, только Варахию выбирайте. Вот. Значит, оставив это письмо в своей спальне, он тайно от всех никем не замеченный вышел из дворца. Вот. И услышав это, и видя всю твердость его слов, народ зарыдал, оплакивая свое сиротство, вот, не будучи в состоянии уговорить его. Вот, тогда блаженный Иосаф, указав народу на Варахию, сказал, его, братья, я выбираю для вас царем. Вось это такая знакомая для нас на ўсходзе ситуация, калі недзе там сами выбирают себе царя, а нехта я выбираю для вас царем. Вот. Как бы, вот. Даволі важны тут палітычны таксама момант, што значыць кіраўнік дзяржавы параўноўваецца да стырнавога на караблі, так, того, значит, метафора такая вельми распаўсюдженная, да. Подобно тому, как на корабле, если ошибется матрос, то он может принести плавающим самый незначительный вред. Если же сам кормчий, то это может повести к гибели всего корабля. Вось. То же самое и, так сказать, если согрешит подчиненный, то этим самым он вредит не столько общему благу, сколько самому себе. А если же согрешит царь, то это отзовется на всем государстве. То есть, ну, видать, вот это вот византийские, хутчэй за все, корени этого мыслення. Вот. Ну, таким чином, концовка однолькова у обеих версиях. Значит, Будда сыходить с палаца, так само, значит, он пошел странствовать, посещая города Индии и призывая к вере Божьей. Ну, это фактично відповідає Буддовому життєпису. Вот. Был он одним из древних посланников Божьих в первые века. Вот. Вот такая вот история. Зноў жа, шчыра прызнаюся, мне эта арабская версия больше падабаецца. Вот. При гэтым я усведомляю, что версия грецкая, латинская и все старославянские, все далейшие версии христианские, вот, яны, так сказать, мелі, это тыя якраз версии, якія мелі да Беларусі, в принципе, все-таки непасрэднае дачыненне. Вот. Таму, канешне, ну, мне, напэўна, шкада ў чымсьці, што там некаторыя рэчы проста, якія ўсё яшчэ захоўваюцца ў арабскай версіі, проста ўжо не выяўляюцца, знікаюць. Вот. Тым не менш, дастаткова і ў хрысціянскай версіі дастаткова, значыць, буддыйскіх матываў. Проста іх там цяжэй знайсці. Вот. Мы, напэўна, гэтым ужо займацца не будзем, таму што ўжо 2 гадзіны ідзе стрым, это было б ужо зусім, напэўна, ну, некаторыя моманты мы вызначылі. Вось, значыць, ёсць там, ну, як бы, скажем так, як бы
груба кажучы, вот як пабудаваная хрысціянская версія гэтай гісторыі, як вот яны сутыкнуліся з арабскім тэкстам, так, значыць, які потым, значыць, быў нейкім чынам перакладзены на тую ж самую грузінскую, то есть як бы як разважалі, значыць, ужо хрысціяне, калі перакладалі. Ну вот яны ўзялі пачатак, узялі канец, вот, а пасярэдзіне там змясцілі вельмі шмат вот гэтых фактычна размоў такіх накшталт катэхізісу, так, пра сутнасць веры, вось гэты дыялог паміж Варламам і Йосафатам ці Варлаамам і Йосафам. Значыць, некаторых персонажаў адкінулі вот, для, так сказать, непатрэбнасці, ну, што там албут нейкі, там ён нам не трэба, вот это самае. Зрабілі такія, згусцілі крышачку фарбы, так, як бы цар, вось гэты Джанайсар, ну все, значыць, ён павінен быць поўным нягоднікам, вот, не даём яму фактычна права апраўдацца, хаця ў выніку ён прымае хрысціянства, але так крышачку незразумела, з якой, так сказать, пушчы поля ён яго прымае, раптоўна падаючыся на ўгаворы. Ну там ідзе дыспут нейкі, там дададзена нейкіх такіх магічных элементаў прыгодніцкіх для того, каб зрабіць. Ну, карацей кажучы, зробленае такое чытво на той момант, якое як бы меркавалася, што будзе, так сказаць, хрысціянскаму чытачу адпавядаць, і яно, ў прынцыпе, як бы і так і працуе. Як бы яно адначасова і забаўляе, і адначасова, так сказаць, утрымлівае павучэнні маральныя, прыпавесці, цытаты з бібліі і так далей. Вось. Утрымлівае таксама даволі арыгінальныя, уласна кажучы, уяўленні. Напрыклад, ну, вот пра неўміручасць. Там цікавая аргументацыя, бо это, я нагадываю, там все-таки захоўваецца этот момант этого дыялога, вось, як у сутры, ці там філазофскім дыялогу тыповым, да? Вось, значыць, і звычайна это тлумачыць Варлаам. Значит, наконт, например, неумиручести, такая версия. Тело же, уничтожившееся и рассыпавшееся, восстанет невредимым. И пусть тебе это не кажется невероятным. Нет ничего невозможного, чтобы тело, созданное с самого начала из земли и превратившееся опять в землю, из которой было сделано, по повелению Создателя, снова восстало невредимым. Достаточным доказательством возможности этого будет для тебя то, если ты представишь себе, сколько всего Бог сотворил из ничего, потому что Бог сотворил человека из земли, которой прежде не было. Вот. То бок як бы ну вот, сотворившему все из ничего и теперь еще творящему вполне возможно восстановить из земли умершие и разложившиеся тела, чтобы каждый получил по делам своим. Здешняя земная жизнь, жизнь деяний, будущая жизнь воздаяний за деяния. Это снова же вертается вот это вот двойное тлумачение кармы. Так? Ибо после этого страшного суда все останется непреложным и неизменным, бесконечная блаженная жизнь праведников, это в тым горадзе, які мы описали, и бедственная мучительная грешников. Ось, это у пекле. Вот это такая вось маленечкая христианская космология. Я, может быть, не здарма про яе згадваю, тому что у нас будзе гутарка про буддыйскую космологию у сувязі з беларусі буддызмам. Тому вот цікава на это звярнуць увагу, значыць, что воскресение, оно так бы связанное с творением, так, свету. Ну, это видовочно не буддийская как бы теория, потому что у буддизме это все цикл некий постоянный, так, значит, с творением и зникнением света, і мэтай зусім як бы не ёсць трапіць у рай, вот, а мэтай ёсць вызваліцца дасягнення свабоды, да? І гэта фактычна, напэўна, вот галоўнае адрозненне буддыйскай як бы ідэі ад ідэй вось монотэісцкіх, якія таксама адлюстраваны у гэтых перапрацоўках. Это вот скіраванасць іхная, значыць, арабскай версіі і пазнейшых хрысціянскіх версій скіраванасць вот на наступнае жыццё, як бы на будучае, на лепшае жыццё па-за светам. Ось. Тым часам, як вот, у махаянавым буддызме і наогул як бы, ну, сутнасці ёсць як бы жыць як у раі, а як бы тут і цяпер, як бы самсара нірвана, так? То бок гэта, ну, такое адрозненне, якое, в прынцыпе, то бок мэтай зусім не ёсць несупыннае перараджэнне, ўсё лепшае. Это Будда вот
кажа просто ў той жа Будда Чарыці, кажа просто ад пачатку, што просто калі сустракае аскетаў, ён просто як бы: "А якая ваша мэта?" А яны яму кажуць: "Ну, мы хочам як бы лепш нарадзіцца, хочам трапіць у рай, там хтосьці хоча нарадзіцца Богам, там штосьці такое". Вот, і ён ад іх сыходзіць адразу, тому што кажа: "Не, это как бы не надта высокая мэта для мяне, моя мэта іншая, моя мэта зусім як бы не нараджацца, вызваліцца ад закона кармы". Вось, і як бы у гэтым як бы ну асноўная фактычна супярэчнасць паміж монатэйскімі рэлігіямі і інтэрпрэтацыяй будызму, таму што як бы ну хаця махаянавы будызм ён крышку іншы і бліжэйшы, да, вось гэта вот нараджэнне бодхісаттвам дзеля ўратавання, да, яно такое больш блізкае да хрысціянства. Вот, тым не менш як бы розніца відавочная, так. То бок як бы тое, што Будда ад пачатку адрынае, то наадварот гэтыя тэксты як бы арабскі, грэцкі і іншыя, яны наадварот як бы прадпісваюць, так, і ставяць як бы нараджэнне ў раі як галоўную як бы мэту і сэнс як бы ўсяго усей маральнай дзеі. А сама па сабе мараль, в прынцыпе, яна тая самая. Вот, як бы, нават калі сказаць, што вот не рабі іншаму таго, што просто не хочаш, каб табе рабілі, да, вот яна як бы універсальная, вось яна паўсюль сустракаецца, як бы нічога такога асабліва складанага ў ёй няма, яна супадае шмат у чым там з хрысціянскай, мусульманскай і гэтак далей, то бок этыка фактычна это як бы супольны падмурак, на якім як бы рэлігіі сусветныя да сённяшняга дня здольныя паразумецца. Вось, такім чынам мы на это паглядзелі. Пра палітычныя аспекты я казаў. Значыць, там яшчэ цікавы пасаж у хрысціянскай версіі, якой няма у арабскай, што многочисленность ваших богов бывает причиной беспорядков, даже мятежей, и совершенно неправдоподобно. У нас совсем не так. У нас нет многих богов и властителей, но у нас один бог. Ну, вядома, але это не з'яўляецца прычынай парадка. Да? Мы бачым, што сёння адбываецца на Блізкім Усходзе, не толькі сёння, а ў прынцыпе нон-стоп адбываецца з незапамятных часоў. Вось, і значыць, факт таго, што там адзін бог, ён ніяк не дапамагае у гэтым. Вось, значыць, наогул хрысціянская версія, яна больш такая выразна з выразна такой неталерантнасцю ставіцца да іншых рэлігій, як бы да тых жа язычнікаў, паганцаў, так. Вот, египтяне в этом отношении были еще глупее и бессмысленнее более всех народов, ибо они не только представляли себе богов, подобных халдейским и греческим, но обожали и неразумных животных, земных и морских, а также различные растения. Ну, просто кошмар. Вот. До речі, вельмі сучасна гучыць у святле тэорыі геі, што сапраўды жыццё мае боскую прыроду. Вот. Это ідэя, якая ну, не супярэчыць буддызму ніяк. Вот. Значит, иудеи погибли через свое беззаконие, как и язычники, хотя они и теперь поклоняются только единому всемогущему Богу, но отвергают Христа. Поэтому также беззаконны, как и язычники, хотя и думают, что близки к истине, от которой сами отдалили себя. Вот. Ну и что до этих балвахвалов так званых, то им уже зусім, значит, к вам, сторонникам идолопоклонства, так как скоро настанет время, когда не будет... Скоро настанет время, когда не будет уже ни одного из вас. Вы исчезнете с лица земли, как исчезает дым в воздухе, и таете, как тает воск от близости огня. Ось, это сам Йосафат, так сказать, обіцяє всем этим поганцам. Ну, як бачыце, самых розных момантаў шмат. Галоўнае структуральнае, напэўна, адрозненне хрысціянскай версіі ад арабскай – это тая, что христианская версия заканчивается хэппі-эндом таким. Ну, арабская таксама, але крышку іншым. У хрысціянскай версіі хэппі-энд это тое, што Йосафат зноў сустракаецца з Варламам, сваім гуру, прабачце, я его так называю, вось, со сваім настаўнікам, вось, якому на той момант ужо 100 гадоў, вот, з якіх 75 гадоў правёў у гэтай пустэльні. Вот, і яны разам жывуць, разам там практыкуюць, як сказалі буддысты, вось, жывуць у поўнай, так сказаць, беднасці там, і, значыць, моляцца Богу, адзін аднаго падтрымліваюць. Вот, Варлаам памірае першым, а потым за ім памірае Йоасаф. Значыць, яшчэ адзін пустэльнік, значыць, бачыць гэта, он положил своего товарища по любви и стремлению
в гробницу отца его Варлаама, чтобы и тела их почивали вместе, душам которых предстояло соединиться навеки. Вось. А пасля гэтага прыходзіць той самы Варахія, якога прызначыў значит Йосафат царом. А, Иосаф, значит, и он видит Варлаама и Иосафа с нисколько не поврежденными членами и не изменившимися лицами. Все у них осталось целым и невредимым, и платье, и все части тела. Поэтому Варахия велит положить эти священные, издающие приятное благовоние тела в почетные гробницы и перенести в свое отечество. Вось. Вось гэтак, так сказать, досягаецца як бы слаўны такі фінал, значит, духовная перамога абодвух герояў. Вось яшчэ перад гэтым Иосаф дасягае ідэалу, які вельмі нагадвае буддысцкі. Значит, он совершенно умертвил себе всякие страсти и похоти, подчинил плоть духу, как раба господину. Вот. Забыв о всяких удобствах и отдохновении, он властвовал над сном, как над дурным рабом. То бок, как бы настолько собой володает та самая сонливость, да, вот это сон сам себе загадывая. Вот. Таким образом, он пересилил саму свою природу, приучив ее к постоянному бодрствованию, подобно бестелесному и бесплотному. Это и есть свойство истинного монашества – не быть ленивыми в духовном делании. Вельмі як бы цікавы момант наконт гэтай ляноты. Насамрэч існуе тэорыя, про якую я спадзяюся наступны раз распавесці. Існуе тэорыя, што манастыры наогул першыя ўзніклі у паўночнай Афрыцы, у Егіпце, і што яны ўзніклі пад буддыйскім уплывам. Вось. Але гэта тэорыя, ну, это сапраўды пакуль такая гіпотэза, она ніяк не даказаная, але ну, мне яна здаецца як бы цікавай. Я думаю, што мы можам і пра гэты момант уплыву, так сказаць, буддыйскай традыцыі на хрысціянскую таксама можам пагутарыць. Вось. Ну і ўрэшце, пасля таго, як мы правялі ўжо столькі часу разборам гэтых арыгінальных тэкстаў, я проста спадзяюся, што, ну, прабачце, як бы я даволі падрабязна іх чытаў, што называецца заловачкам. Вот. Абодва такія духоўныя раманы, што называецца недзе па 200 сторонак. Фактычна тая самая гісторыя у двух версіях, было даволі цікава іх чытаць, параўноўваць. Вот, то я ўжо вырашыў як бы з вами падзяліцца сваімі думкамі, якія ў мяне з нагоды гэтага чытання ўзніклі. Вот, і такім чынам, можа быць, это было крышку даўгавата, але я хацеў бы яшчэ пры канцы, фактычна ў заключнай частцы этого нашего стрыму, я не ведаю, божах, на это кошмар, я ніколі столькі публічна не гаварыў, як тут, вярнуцца да абяцанага фактычна, ну, да суадносінаў паміж буддызмам і Беларусю. Вот. Ну, фактычна як бы тэза, я думаю, галоўная моя вам уже зразумелая, вот, што я ўжо нават фактычна і сказаў папярэдне, што менавіта ў выглядзе гісторыі Варлаама і Иосафа, ці Варлаама і Иосафата на Беларусь упершыню прыйшло веданне пра жыццё Гаўтамы Будды. Вось. І прыйшло, і набыло пэўную папулярнасць, укаранілася, значыць, прынамсі, у духоўных колах, так? Прынамсі, пачынаючы з гэтага 16 стагоддзя, калі яна, так сказаць, з захаду вярнулася. Вось. Але ну і дагэтуль былі, значыць, гэтыя кантакты. Самым першым, пра які я знайшоў, это, значыць, это быў Кірыла Тураўскі. Кірыла Тураўскі адназначна ведаў гэтую гісторыю, ён яе чытаў нібыта ўжо нават у славянскім перакладзе, як даволі пераканаўча даказвае праваслаўная энцыклапедыя. Вось. Доказам этого з'яўляецца адна ягоная прыпавесць. Вось. Значыць, прыпавесць гэтая называется «О белорисце и о мнишестве». Повесть Кирилла Многогрешного Мниха к Василию Игумену Печерскому о белорисце-человеке и о мнишестве, и о душе, и о покаянии. Вось. Мне удалось з дапамогай Івана Жигала, моего сябра-філосафа, дзякую яму гэтым, знайсці PDF-ку, значит, этого тэкста стараславянскага. Ну, вельмі як бы цікава напісана.
І я хацеў бы спыніцца, чаму? Таму што як бы гэты тэкст Тураўскага даказвае арыгінальнасць як бы ягонага мыслення. Вот. Там, значыць, які якая перадгісторыя, які эпізод ён бярэ для таго, каб гэта взять. Ну, адным словам, напэўна, прасцей мне будзе ўжо прачытаць это, чым самому пераказваць. Вот. Зноў жа чытаю, значыць, хрысціянскую версію. Там, значит, царь со своим визиром ходит по городе. Вот. У арабской версии это ходит царь у этой приповести со своей дочкой. Ходит по городе. А, Не, у арабской версии с визиром, а у Кирилла Туровского, здаецца, з дачкой. Вот што цікава. Черь, по-моему, там у яго. Да. У яго черь, то бок это, відаць, ён яшчэ іншы ведаў варыянт, які адрозны быў, так сказать. От сучасного, как я буду цитовать. Когда они шли по городу, то увидели луч света, исходящий из какого-то отверстия. Присмотревшись, они заметили подземную пещеру, где сидел один муж среди крайней бедности, покрытый убогим рубищем. Возле него стояла его жена, которая наливала ему вино в чашу. Когда чаша была полна, и муж взял ее в руки, она начала громко петь, жена, увеселяя мужа. Царь со своими спутниками, видя это, дивился, что люди могут быть среди такой бедности, в таком убогом жилище и одежде, и так веселиться. Вот. Воспользовавшись удобным случаем, советник говорит царю: «Какова, государь, по твоему мнению, их жизнь? Из всех, какие мне пришлось видеть, самая непривлекательная, отвратительная и безобразная», отвечает царь. Советник же говорит ему: «Так знай же, государь, что наша жизнь, жизнь, которую мы с тобой ведем, несравненно хуже и тяжелее жизни людей, посвященных в тайну вечной славы и благ, непостижимых умом человеческим». Вось. Ну, то бок, як бы все тое, што мы маем, весь этот палац, як бы это такая ж самая ілюзія, па сутнасці, як тая, якую маюць вось гэтыя жабракі, якія жывуць у пячоры, вось, які там увесь час там святкуюць, п'юць віно, а насамрэч яны жывуць, так сказаць, у гурбе смецця, літаральна. Вось. У арабскім тэксце, дарэчы, так і сказана: мусорная свалка. Вось. Пры гэтым яны там настолькі шчаслівыя, і калі, значыць, цар і візір у гэтай приповести глядять, то царь кажет: «Не думаю я, чтобы мы с тобой когда-нибудь добились такого веселья и радости, и наслаждения, и удовольствия, какие мы видели у этих двух злосчастных в эту ночь. И притом я полагаю, что они также проводят каждую ночь». Ось. То бок яны там паўсюль как бы цішыня, як бы добрыя грамадзяне, добрасумленныя спяць, законапаслухмяны, а недзе там пад зямлёй у нейкай там пячоры, вот, значыць, гудзе гулянка, вось, хтосьці там п'е віно і гэтак далей. Вось так, гэта так, это ў гісторыі пра Варлама і Іосафа. Вось. І, значыць, ну, то бок там паказваецца вся эта ілюзія, як бы рэлятыўнасць такіх поймаў, як там дабрабыт, так, там шчасце і гэтак далей, што можна быць, так сказаць, шчаслівым, так сказаць, і на гэтым сметніку тэарэтычна. Вось. Это тое, што той пасыл, які як бы укладаецца першапачатковы гэты сэнс. Вось. Але як это інтэрпрэтуе Кірыл Тураўскі, гэта абсалютна проста вот неверагодна. Ён фактычна робіць з гэтага такого антыплатона. Да? Як бы у Платона, значит, так сказаць, мы выходзім, так сказаць, пячоры на святло і разумеем праўду. А ён кажа, што гэтыя людзі, якія сядзяць у гэтай пячоры, значит, на гэтым сметніку, яны насамрэч ведаюць праўду. То бок іхная весялосць — это не ілюзія, это не вынік нейкага там самападману, такога ж як вот у арыгінале, там як цар сам сябе падманвае ў гэтым свеце, у гэтых сваіх залатых палацах. Вось. Не. Чаму? Таму што як бы сутнасць прыпавесці ў іншым, паводле Кірыла Тураўскага. Паводле Кірыла Тураўскага гэтыя людзі, якія там жывуць, это монахі. І гэтая пячора — это сімвал ці алегорыя манастыра. І той, хто, значыць, туды прыходзіць, ён сапраўды там надзявае вось гэтую, ён выглядае як жабрак, таму што ён надзявае вось гэтыя сціплыя, вось гэтыя рызы, абсалютна там рубішча, як ён піша. Вот. І тое, што яны там нібыта п'юць віно, вось, мужчына і жанчына, дык гэта натуральна, это монах і монашка. Вось віно — это, значыць, святое прычасце. Вот. А той, хто налівае ім у ягонай, значыць, прыпавесці, вось, там ёсць дэталь, што
нейкая прыгожая высокая пастаць, якая налівае ім увесь час то віна. Дык вось той, хто налівае ім гэтае віно, это сам Ісус Христос. А як бы, то бок тыя алкаголікі, значыць, туніяцы і іншыя, так сказаць, хто у першапачатковай прыпавесці вось гэтай былі як бы ну проста людзі, якія не разумеюць як бы так сапраўднага шчасця, ну, вот, жывуць у ілюзіі, а, то у Кірылы Тураўскага ён параўноўвае іх з манахамі і фактычна як бы апісвае такую сангху як бы да ну таксама як бы натхняецца калі глядзець апісанне ў той жа прыпавесці ці той жа аповесці значыць яны там як апісваюцца манахі вот этой роўнасць іхнай і так далей вот дык вось яны значыць валодаюць жывучы пад зямлёй так сказать атрымліваецца што яны валодаюць нейкім такім тайным боскім веданнем вось гэтае святло якое выходзіць з гэтай пячоры ўначы вось гэта і ёсць сапраўдная ісціна сапраўдная так сказать вера сапраўдная дхарма. Вось гэта інтэрпрэтацыя Кірылы Тураўскага яна ні да чаго па-мойму не падобная ну прынамсі як бы яна ідзе насуперак інтэнцыям першапачаткова вось гэтага тэксту хрысціянскага у тым ліку вось то яна мне просто ну вот вельмі спадабалася то бок і наколькі ён не баяўся так сказаць мысліць арыгінальна вот то бок гэта один момант вось другі момант значыць это як я ўжо казаў значыць выданні былі гэтая гісторыя яшчэ як мінімум двойчы так значыць выходзіла першае выданне было 1637 года Куценьскім манастыры вось іераманах Іасаф Палавко ну хутчэй за ўсё гэтаму іераманаху ён успрымаў як свой як бы як духоўны подзвіг таксама як бы перакласці гэтую гісторыю і выдаць таму што ну ягонае імя яго абавязвала да гэтага так як бы ну і магчыма ён хацеў проста мець як бы сучасны славянскі як бы беларускі варыянт сказать, на так званай простай мове для простых людзей каб яны маглі чытаць эту гісторыю вось і значыць ён сыходзіў з сербскага перакладу які ўзнік у 14 стагоддзі вось так збіраўся з сербскім перакладам вось а непасрэдны тэкст які якім ён карыстаўся ну прынамсі паводле некаторых даследчыкаў значыць гэта быў лацінскі пераклад Якова Білія вось дарэчы да іераманах Іасаф Палавко намеснік магілёўскага брацкага багаявленскага манастыря вось гэта перакладчык значыць гэтай кнігі што выйшла 1137 годзе і ўрывак з якой у новабеларускім перакладзе мы публікавалі на літражы вось тэкст абсалютна чароўны ён як я казаў ён ёсць значыць у інтэрнэце цалкам вось тут розныя ёсць тэорыі значыць з якіх ён так сказать крыніц яшчэ іншых сыходзіў апрача ты лацінскай ну хутчэй за ўсё это былі дзве значит лацінскі варыянт этого Білія плюс сербскі пераклад славянскі там значыць это пазнаецца там паводле раздзелаў як ён это все ну гэта это даволі як бы ну як бы насамрэч што цэлая навука пра старадрукі і так далей это просто не мне так сказаць у гэта ўлазіць і апавядаць вот але я на гэтае выданне я цалкам не здолеў прачытаць таму што яно ну вялікае і даволі цяжка як бы в этой PDF-цы гэтым все-таки чытаецца але сёе-тое змог прачытаць нават кавалачак перакласці вот мне што падабаецца у гэтым выданні там ёсць верш які ён прыпісвае святому Іасафу які як бы гэты Іасаф беларускі значыць ад ягонага імя піша вось і там ёсць у канцы перасцярога да ласкавага чытальніка вось это значыць у канцы ён піша каб людзі не злаваліся на памылкі які ён можа дапусціць значыць просім абыс нас в чёмся погрешило альбо недопилновало не судил а не злоречил понимаешь первый раз еще ся он с типографии выдает. Не дивжися, что и помылок друкарских найти можешь. Которые любовью исправивши и нас прощения сподобивши, якую школвик працу и для твоего сбудовал я охоту, любовь не прими, а Христа Бога о нас молите всегда не занехай.
вось неяк так. Апошняе вось гэта слова да чытача, яно, значыць, гучыць на старабеларускай мове. Вось, то бок, як бы недасведчаны перакладчык, значыць, першы раз, значыць, свой твор выдае друкам і такім чынам загадзя просіць прабачэння. Вот. Мы да яго яшчэ вернемся, але я яшчэ скажу пра Сімеона Полацкага. Вось, Сімеон Полацкі, як я ўжо казаў, ведаў гэтую гісторыю і з польскіх крыніц, вось, і свайго настаўніка, вось, Лазара Барановіча. І, значыць, ведаў ён паводле навукоўцаў, ён ведаў і лацінскі пераклад, значыць, і ведаў натуральны ён беларускі пераклад, які выйшаў у 1637 годзе, значыць, Есафата Палоўкі ці Палоўко, от як жа яго прозвішча, не ведаю, як лепш вымаўляць по-беларуску у сучаснасці. Адным словам, значыць, Сімеон выступіў рэдактарам, і фактычна гэтай аповесці, і гэта было апошняе, напэўна, што ён пакінуў, наогул апошняя ягоная літаратурная праца. Вось, таму што ён як бы не паспеў яшчэ пабачыць яе надрукаванай, але як бы перад смерцю паспеў закончыць. Вось, у чым хараство, так сказаць, ну, хараство, не хараство, але дэталі. Некаторыя расійскія даследчыкі кажуць, што вот Сімеон, маўляў, напісаў яшчэ верш, ну, ён, як бы, як вядома, любіў, так сказаць, павершаваць, і, значыць, што ён, як бы, нібыта ў гэтым вершы, які ён дадае, ён, як бы, пераказвае змест самой этой аповесці. Ну, это не зусім дакладна, сябры. Як бы, але я магу, каб вы сабе стварылі ўяўленне, зачытаць у сваім невершаваным беларускім перакладзе. Ну, там такі пераклад: «Благо есть книги святые читать, и полезные во них собирать, того Бога вяжите наставляют, добродетелям судов научают». Ну, это типовый такі вот Сімеон Полацкі, што называецца. Я это як бы нават не рифмаваў, як бы я не самы вялікі, напэўна, фанат яго творчасці, хаця, в прынцыпе, можа быць, я з ёй недастаткова проста знаёмы, вот, але пераклаў як бы змест сам па сабе. Значыць, это ягоная прадмова. Добра чытаць святыя кнігі і браць іх карысныя. Яны вучаць богаўгоднаму жыццю, даюць прыклады цнатлівых лёсаў, ва ўсіх кнігах шмат добрага. І гэтае гледзішча карысці пра Варлаама Іосафа не горшае. Ты, хто трымаеш яе ў сваіх руках, прачытай яе і ўбачыш ісціну. У гэтай кнізе свету з'яўленая дзівосная аповесць пра жыццё Божага чалавека. Варлаам, святы айцец, і святы Іосаф, царэвіч, а потым багаты цар у Індыі. Ты здзівіся, уведаўшы, што прыдумляў старац Варлаам, і да чаго быў гатовы, каб уратаваць Іосафа, ахвяруючы дзеля яго душой. Пазнаёмішся з дзіўным промыслам, што вынайшоў мудры старац. Мы словам паспрабуем улавіць Іосафа, каб быць верныя праўдзе. Ты назавеш ягоныя словы боскімі, калі прачытаеш гэтую дзівосную аповесць. Кнігай, як нератам, дазволь сябе злавіць, маладзён, і зрабіся рабом Хрысту. Прыгожая метафора. Кніга як нератам. Ён, Іосаф, навярнуў Індыю да Бога, прысвяціў яе святлом праўдзівай веры. Бо калі ён стаў царом, то праславіў Хрыста і змусіў свайго бацьку адвярнуцца ад ідалаў да Ісуса. Пакінуўшы царства, ён пасяліўся ў пустэльні, зайцом Варламам там пераносіў цяжкасці. Тут немагчыма не дзівіцца, наколькі ён палюбіў жыць у скіце, бо дагэтуль ён жыў у светлых палатах, як цар не меў недахопу ў розных асалодах. Як жа ён захацеў пераносіць і холад, і голад, жыць у гушчары з дзікімі звярамі. Ён жа меў шчодрыя трапезы, утрымліваў у свецкім жыцці мноства рабоў. За ягонае падзвіжніцтва Бог яму аддзячыў. І ты ўведаеш, якія вялікія і шматлікія гэта былі ўзнагароды. Толькі намагайся старанна чытаць, і ты абавязкова атрымаеш карысць. Гэтага табе шчыра зычым мы, тыя, што працуюць над кнігамі. Даруй нашыя памылкі, калі недзе раптам натрапіш на пагрэшнасць. Зрабі ласку, адказвай на грэх любоўю, каб і ты мог прыняць любоў Бога. Дбай на цябе і даручаем, і ад цябе любові да нас жадаем. А калі ты за нас памолішся, то нам і сабе зробіш дабро. І мы будзем маліць за цябе шчодрага Бога, каб ён палічыў цябе вартым нябеснага палаца. Ось такі верш Сімеона Полацкага. Як бачым, ён сапраўды ведаў беларускі пераклад 1637 года, таму што, так сказаць, ён і вось гэтую паслямову да чытача фактычна запрацоўвае ў свой тэкст, у сваё, значыць, фінальнае слова. Вось. Але я, кажучы пра паэзію, натхнёную, так сказаць, гісторыяй Іосафа,
і Варлаама. Хацеў бы все-таки вярнуцца да папярэдняга выдання і да таго самага тэксту Яасафа Палоўкі, вось, зусім мала вядомага камусьці перакладніка, які таксама напісаў, дадаў у канцы свайго перакладу песні святаго Іосафа, кды выйшаў на пустыню. Вось, то бок ад ягонага імя напісаў такі спеў. Фактычна гэта верш у прозе з сучаснага гледзяшча, можна сказаць. Вот, але мне здаецца, што паводле паэтычных вартасцяў гэта верш, ну, як мінімум, нічым не горшы за рыфмаваную доўгую, так сказаць, вось гэтую рэч Сімёна Полацкага, якую я толькі што фактычна прачытаў. Дык вось, я, вядома, буду псаваць, так сказаць, старабеларускую мову гэтак жа, як я псую украінскую, але спадзяюся, што вы мяне зразумееце. Таму што гэта, ну, гучыць настолькі прыгожа, што я палічыў, што, ну, это лепш прачытаць як бы ў арыгінале, бо там все зразумела, все празрыста, няма патрэбы перакладаць на сучасную беларускую. Песня святого Иосафа, гdy вышел на пустыню. Прими мя пустыни, яко мати чадо свое, во тихое и безмолвное недра свое, отбегшего от лукавые блудница мира сего. О, прекрасная пустыни, возлюби хубутя паче царских чертог и позлощенных палат, не боями пустыни страшилищи своими. Ветви твоя зеленая, движущиеся от воздуха малых ветров, и пойду в лузе по красному твоему винограду, и буду, яко дивый зверь, един скитаяся и бегая человек, и многомятежные сия жизни, сидя, плача и рыдая, во глубоком и диком недре твоем. О Христе, всех царю, не лиши мне небесного царствия твоего. Я думаю, што это вельмі прыгожая паэзія, вельмі такая шчырая, і што яна падкрэслівае вот якраз гэтае самленне аўтара пераклада Іасафа якраз з героем Іасафа. Вось такая караценечкая гісторыя нашага Бадхісатвы, Будасфа, Будасіфа, Іасафа, Ясафата, Будды, які такім чынам трапіў у хрысціянскую культуру, у тым ліку беларускую культуру, можна сказаць, фактычна ўжо даўным-даўно. Вось, ну і я такім чынам заканчваю гэтую даўжэзную сваю прамову, значыць, заклікаю таксама, як Сімён Полацкі, каб вы чыталі кнігі святыя і не святыя, самыя розныя. Вось, калі вы праваслаўныя вернікі, то можаце святкаваць дзень памяці препадобных Варлаама Іосафа 8 верасня. Это разам з грэцкай праваслаўнай царквой, то бок Канстантынопольскай, альбо таксама 2 снежня, это разам з беларускай і расійскай праваслаўнай царквой. Вось, а калі вы каталікі, то дзень памяці это 27 лістапада, дзень святых Варлаама і Іосафата. Вось, і калі вы гэта будзеце прыгадаць, то фактычна так маем такі 3 магчымасці: 8 верасня, 27 лістапада, 2 снежня. Вот, у бліжэйшы час. Вось, і нават калі вы атэісты, то вы можете пра гэта падумаць. І я думаю, што ўжо гэты факт крышачку таксама як бы можа ў чымсьці зрабіць вас і буддыстамі ў тым ліку. Калі вы да гэтага спрычыніцеся. Такім чынам, я, як буддыст, вам зычу ўсяго добрага сёння і на наступным працоўным тыдні. Пры жаданні можаце зноў жа сёння о 7 гадзіне па Менску далучацца да медытацыі ціхай паўгадзіннай, недзе так. Вось. І якая там пачынаецца, вядзецца па-беларуску і так далей. Вось. А гэтае відэо даўжэзнае, я вельмі спадзяюся, што вы сабе захаваеце і пад настрой яшчэ калі-небудзь да яго вернецеся і паслухаеце пра Варлаама Іосафата. Вось. Думаю, што хацелася б, каб наступныя відэо былі не такія доўгія, вось, і каб яны былі таксама як бы выходзілі з пэўнай рэгулярнасцю. Так, все, я думаю, што нам час развітвацца. Шчыра вам дзякую за ўвагу. Усяго добрага. Да наступных сустрэч. Спражняй і шунятай. Пакуль.